Зараз буде технічний контроль, а потім я дошлю вам посилки на стрім, і потім вам все розповіду, що і як у нас відбувається. Трішечку терпіння прошу. Я думаю, що ви вже привикли до технічних накладок під час нашого стріму, тому нічим вас уже не здивить, сподіваюся. Ну, ось показує некий стрім з такою картинкою, який нагадує трошку які інтимні частки. Все йде, здається, видатно. Таким чином я можу навіть з вами ці стріми пошарити. Таке відчування, що навіть гук у порядку. Окей. Таким чином все йде. Не веду, як це довго витримає, сябри. Але я вірю, що ми здоліємо. Ось. Таким чином, я думаю, що ми починаємо потиху. Скидываю я зараз лінк цікавим. Ось тим, хто не може, так сказати, жити без нашого стріму традиційного. Ось. Щиро дякую тим, хто глядів учора і хто це витримав, тому що я потім переслухав, і я вам мушу сказати, що ну, це було нечто таке по змісті добре, але технічно не надто добре вийшло. Проблеми з гуком, знову ж. Ось, тому сьогодні у нас велика прем'єра. Ми упершиню робимо стрім з іншого телефона. Ось, старейшого. Поглядим, наколькі ён справится со своей задачей. Ось, потому что у нас задачи нетривиальные. Вот, 100 000. Але галоўнае, каб все было добра з гукам. І такое адчуванне, што ў прынцыпе у нас з гукам пакуль што ўсё у парадку. Вось. Тым не менш, мы все адно робім бэкап. Вось. Учорашні стрым, не перажывайце, удалося все-таки, дзякуючы бэкапу гукавому, зрабіць як бы новы файл. Вось. І ён цяпер грузіцца на YouTube. Я фактычна замяню просто той стары арыгінальны стрым на новый файл з добрым гукам, у якім усё чуваць без усякага трэску. Вось. Нейкім цудам гэта ўдалося зрабіць насамрэч. Таму спадзяюся, што ўсё будзе добра. Вось. А сёння у нас застаецца адна праграма з цыклю «Беларусь і будызм». Фактычна гэта працяг учорашняга стрыма, таму што мы учора не паспелі да канца разгледзець тое, што адбывалася з нашым цудоўным Мікалаем Мінскім, ён жа Віленкін, беларускім філёзафам і паэтам, дакладней, гебрайска-расейскім філёзафам і паэтам паходжання з беларускага глыбокага, з беларускіх гебраяў. Такім чынам, сябры, мы зараз вяртаемся да тэмы і нагадаю, дзе мы учора скончылі. Пачакаем, ці нехта яшчэ прыйдзе на наш стрім. Пакуль такое адчуванне, што я стрымую сам для сябе, але гэта ў прынцыпе не памеха, таму што гэта сітуацыя настае не першы раз. Адзінае, што
Адзінае, што з прычыны вось усіх гэтых тэхнічных мітрэнгаў і праблем малавата ў мяне было часу на тое, каб перагледзець яшчэ раз тэкст, матэрыял, які я падрыхтаваў. Вось. Таму сёння, можа быць, гэта будзе крышачку такая, ну, яна заўсёды як бы такая імправізацыя, але сёння, магчыма, асабліва вы будзеце заўважаць, што я, можа быць, так это не зусім буду не тое, што дакладна. Ну, вось бачыце, як бы не зусім буду красамоўны, як вы прывыклі, натуральна, вы ж прывыклі да майго, так сказаць, вось, выступу, так. Такім чынам, я вып'ю чайку, каб якраз вось крышачку падштурхнуць сваю думку і мову, каб крышачку ўжо, напэўна, супакоіцца, таму што здаецца, што гэтыя тэхнічныя праблемы меней болей вырашаны, і мы паціху пачнём. Такім чынам, учора мы скончылі на моманце, калі наш дарагі спадар мінскі выдаў кніжку «При свеце совести» у 1894 годзе, калі не памыляюся. І такім чынам гэтая кніжка пайшла ў народ і прыцягнула ўвагу філёзафаў, крытыкаў і іншых. Вось. Ну і рэакцыя, якую гэтая кніжка атрымала, была разгромная, фактычна, я ўжо казаў, адмоўная. Вось усе, так сказаць, там пачынаючы, не ведаю, з Плеханова, Салаўёва, Міхайлоўскага, Радлава, напэўна, такія самыя вядомыя імёны, яны, так сказаць, цалкам сказалі, што гэта поўная лухта, і нават раілі не чытаць гэтыя кнігі. Я думаю, што яны, у прынцыпе, не зусім да канца мелі рацыю, скажам так. Залежыць ад таго, з якога гледзяшча гэта ўсё каментуецца. Вось, тым не менш, у чымсьці ўсё-такі рацыю яны мелі. Вось. І чаму яны мелі, мы пра гэта разважалі учора, і паглядзіце. Але працытую яшчэ раз тое, што ўжо учора цытаваў, тое, што напісала даследчыца Вольга Самсонова, цытуючы крытыка Петра Філіпавіча Якубовіча, так? Які напісаў пра кнігу Мінскага «При свете совести» наступнае. Претенциозная и пустозвонная книга, полная философских потуг в прозе, встреченная единодушными насмешками всей серьезной части печати. Но господина Минского, как всех неисправимо тщеславных людей, насмешки не отрезвили, а только озлобили и еще больше утвердили в его новых убеждениях. Написал Якубович под псевдонимом Милыпин. Напісаў ён гэта ўжо ў 1904 годзе, и под фразой «еще больше утвердили в его новых убеждениях» хаваецца реакция уже на другую книжку Мінскага, якую той написал недзе праз 10 гадоў пасля напісання і выдання першай кнігі. І таким чынам гэтая другая кніга называлася ўжо «Религия будущего. Философские разговоры». Трэба сказаць, што кніга, яна не менш цікавая і па-свойму нават арыгінальная. Ну, напэўна, менш арыгінальная за тэорыю меанізму, вось, пра якую мы казалі мінулы раз учора. Але цікавая, сапраўды, ёсць у ёй цікавыя думкі. Зараз мы пра гэта і будзем гаварыць. Значыць, што галоўнае, што я хачу ад сябе, так сказаць, што паміж гэтымі дзвюма кнігамі 10 гадоў. А 10 гадоў паміж, не ведаю, там, 34-35 гадовым і 45, умоўна кажучы, гадовым чалавекам. І гэта сапраўды вялікая розніца. Асабліва ў той час, мне здаецца, ну, в прынцыпе, ў жыццёвым досведзе найперш, але таксама ў пэўным кругаглядзе. То бок Мінскі не стаяў на месцы ўвесь гэты час, і ён сапраўды развіваўся.
Зараз мы паглядзім, у які ён бок ад сваёй першапачатковай тэорыі там меанізма, экстаза, вось гэта ўсяго, што дало пачаткі расійскаму сімвалізму, як лічыцца, і што па-свойму абгрунтавала такі ўжо як бы існы і ўласцівы гэтым творчым колам такі дэкадэнцкі спосаб жыцця. Вось усё гэта як бы крышачку памянялася, прагрэсавала і як бы развівалася, умоўна кажучы. Значыць, трэба адзначыць, што в 1901 году Мережковский, Минский, Гиппиус, Розанов и другие основывают в Петербурге религиозно-философские собрания, ставившие целью обсуждение проблем взаимоотношения церкви, интеллигенции и государства, а также анализ истории и философии религии. То бок ужо з гэтага як бы можна стварыць сабе ўражанне, што у якім кірунку развіваўся далей Мінскі. Таму што в першай кнігі вынікае адназначна, што ён сябе пазіцыянуе менавіта як філёзафа. Вось. Тым часам, неўзабаве пасля таго, як яна выйшла, так, мы бачым, што больш рэлігія пачала цікавіць Мінскага і людзей яго навакола. Вось, ну, натуральна, это было непазбежна ў тыя часы, таму што вы ведаеце, як бы тэасофія, містыка і гэтак далей, это ўсё было вельмі папулярна в канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Вось, але як бы існуе ўжо ў першай кнізе пастаўленае пытанне Мінскім, як сумясціць веду і веру. Так? Ну, ён гэта так не фармулюе, гэта я вось так абагульняю для сябе галоўную ідэю. Вось. І у пэўным сэнсе можна сказаць, што так, Якубовіч мае рацыю, то бок у чымсьці ён сапраўды утвердзіўся у сваіх папярэдніх меркаваннях, а ў чымсьці, можа быць, і не. Вось. Мы гаворым пра Мінскага ў сувязі з тым, што ягоны меанізм часта звязваюць, ці, можа быць, нават наўпрост блытаюць вось, з некаторымі буддысцкімі канцэпцыямі. Так? Там, шуньята, там, Нагарджуна, Мад'яміка. Все гэта, ну, мы ў першай частцы казалі пра тое, што в прынцыпе там ёсць супадзенні, вось, даволі лягічныя супадзенні, напэўна, і непазбежныя. Але, тым не менш, непасрэднага ведання буддызму Мінскі на момант напісання першай кнігі «Пры свеце совесці» не мае. Нешта чуў, пераважна пра Шопенгауэра, вось, ён там агулам гаворыць пра нейкіх індыйскіх мудрацоў-аскетаў, гаворыць пра нірвану, згадвае, але, у прынцыпе, непасрэдна буддызмам не займаецца, ніяк на яго не рэагуе, вось, хаця, натуральна, тэматычна судакранаецца вось, з буддыйскай філасофіяй. Вось. А вось у другой кнізе, напісанай праз 10 гадоў пасля першай, вось, там ужо буддызм прысутнічае. І не толькі буддызм, а наогул такі, можна сказаць, рэлігійны больш тон мае гэтая кніга. І як бы менавіта ў гэтым кірунку развіваецца аўтар. Што сам ён піша: мы живем во времени и умираем в вечности, живем в природе и умираем в Боге, живем в науке и умираем в религии. Вось, слушна, як бы, ну, апрача таго, што мы зноў бачым тут ягоны улюбёны дуалізм, вось гэта як бы жаданне супрацьпастаўлення нейкіх такіх як бы крайнасцяў з ягонага гледзяшча, для таго, каб потым усвядоміць, што гэтыя крайнасці, уласна, з'яўляюцца штучнымі, вот, і няіснымі. Ну, як бы так мы казалі пра гэта, у гэтым сутнасць ягонай канцэпцыі як бы мэонаў. Значыць, але як бы такі агулам наогул больш як бы сталы, як бы сур'ёзны ў яго тон гэтай кнігі, вось, ужо
сам факт таго, што пачынаецца і адбываецца это дзеянне фактычна ўсёй кнігі адбываецца ў санаторыі для хворых, так, прычым як бы невылечна хворых, такое адчуванне, што іх там сухоты, вельмі такая распаўсюджаная хвароба на той час. Вось суразмоўца сам як бы невылечна хворы, ягоны як бы аўтар размаўляе з невылечна хворым чалавекам, якога зваць Владзімир Іванович. Вось. І значыць вельмі вельмі як бы характэрна, што такі кур'ёз нават можна сказаць, што першая гутарка іхная адбываецца падчас пажару. Усё, значыць, яшчэ мала таго, што яны там хворыя, дык яшчэ і пажар у гэтым санаторыі, і значыць пакуль там все мітусяцца, яны там спрабуюць, так сказаць, весці філазофскую размову. Вось і ну як мы з вами прыблізна ў гэтай сітуацыі нашай сённяшняй. Вось але важна адзначыць, што гэта адна з найбольш вядомых метафораў Будды. Ось. Калі ён кажа, што проста монахі, ваш дом гарыць, усё палае, так сказать, да? Там цела палае, там вочы, там вушы, як бы ўсе органы ўспрымання і гэтак далей. Ну адным словам, гэта метафора як бы чалавечага, напэўна, лёсу, так, сітуацыі чалавека, вось пакуты самой па сабе. То бок гэтая сутра ёсць на маім YouTube канале Буддхарма па-беларуску, і яна невялічкая, караценькая, там ёсць беларускі пераклад. Вось гэты вельмі распаўсюджаная метафора, хто і толькі не ўжываў пра гэты вось дом, які гарыць, так. Нават пару гадоў таму на ўздыме экалагічнага руху Грэта Тунберг ужывала гэтую метафору. Вось. Магчыма, прыгадаеце. Вось. Дык вось з чаго пачынаецца гэтая кніга. Як я ўжо кажу, ейны, ну, самой назве рэлігія будучага. То бок відавочна, што ейны накірунак будзе гэтым разам такі філазофска-рэлігійны, в прынцыпе. Вось. Значит, найперш аўтар яшчэ там да міонаў я напэўна хацеў сказаць, да, вот гэта, што время, вечнасць, прырода, Бог, так, вось гэта супрацьпастаўленне. Мы ўчора яшчэ далучылі да гэтай пары міон, значыць, смерць, неўміручасць, так, ну, але паводле ягонай тэорыі гэта нібыта не міон, а як бы проста як бы нейкая пазіцыя, таму што як бы, ну, смерць яна як бы фізічна існуе. Тым часам як бы паводле мінскага меоны не павінны існаваць. Это я просто у якасці каментара вось хачу дадаць да ўчорашняга. Насамрэч як бы, ну, паводле буддыйскага гледзяшча няма як бы ні абсалютнай смерці, ні абсалютнай неўміручасці. Ну, з неміручасцю мне болей усё ясна, таму што светы ўзнікаюць і знікаюць бясконцую колькасць разоў, а вось што няма абсалютнай смерці, гэта ў буддызме тлумачыцца менавіта з дапамогай кармы. Што нават у выпадку, калі чалавек памірае цалкам, як бы нічога не застаецца, нібыта, так, але як бы заўсёды наступствы ягоных дзеянняў, нейкія сляды, вось, чыста нават фізычныя, фізіялагічныя, экалагічныя, пра якія мы казалі, да, экалагічны след, пра які так любяць сёння слушна казаць, гэта нікуды не дзяецца, ось, як бы, паводле закону аб захаванні энергіі, ці як пісаў Эган Бонды, інтэрпрэтуючы карму, паводле закону аб захаванні інфармацыі. То бок не маецца на ўвазе інфармацыя вось чалавечая непасрэдная закадаваная ў нейкія там словы, мовы і так далей, а маецца на ўвазе інфармацыя як каўзальнасць, як прычынна-выніковая сувязь, в прынцыпе, гэта і ёсць як бы карма, вось, якая як бы энергія чыста фізічная, вось, якая застаецца ў сусвеце і ўплывае на яго, у прыватнасці на наше непасрэднае асяроддзе, это значыць на планету Зямля. Вось, то бок сапраўды гэта дапамагае ўсвядоміць пэўную адказнасць за тое, што мы робім. Вось гэта тэорыя кармы. Таму што калі па мінскаму, так, што там як бы смерць і ўсё,
Вось. Ну, ён там па-рознаму ў першай кнізе абгрунтоўвае эту неабходнасць вось этой смерці так крышачку абстрактна, як заўжды. Але як бы не бывае такого, каб смерць і ўсё. Ну, это гледзячы будызму. Таму я і уводжу гэтую пару мэонаў, вось, як смерць неўміручасць альбо, моўна кажучы, канец бясконцасць, так, як бы. Смерць неўміручасць ёсць як бы прыватным, напэўна, выпадкам пары канец бясконцасць. Ну, гэта, зноў жа, вяртаючыся назад. Это я для таго, каб не той, каб я пра гэта забыў сказаць, а проста каб яшчэ раз патлумачыць, што маю на ўвазе, як мяне трэба ў гэтым сэнсе разумець, чаму я лічу, што смерць неўміручасць гэта таксама меон. Дакладней, пара меонаў. Вось, значыць, да мінскага назад вяртаемся, сэнсе не да мінскага, а да гэтай кнігі. Ён зноў жа пастулюе новую пару, новую апазіцыю, так сказаць, поймаў, якімі будзе займацца, з якіх выходзіць. Гэтым разам гэта супярэчнасць паміж верай і рэлігіяй. Вось. Калі у першай кнізе, як я казаў, гэта была веда і вера, альбо ісціна і правда, по-моему, так у яго адпаведнік там ідзе, вось, то тут гэта вера і рэлігія. У чым адрозненне? Веру ён лічыць прыватным як бы выпадкам рэлігіі, канкрэтнай формай, якую набывае рэлігія. А рэлігія сама па сабе гэта патрэба чалавечая, гэта пачуццё, пэўнае рэлігійнае пачуццё, вось, якое ў гісторыі увасабляецца ў розных верах. Так? Можна гэта інтэрпрэтаваць як бы наадварот, тэарэтычна, як бы, ну, мне здавалася заўсёды, што павінна быць наадварот, што нейкая рэлігія, это, там, напрыклад, хрысціянства, да? Альбо там будызм, умоўна кажучы, вось, іслам. Гэта як бы формы, канкрэтныя гістарычныя формы нейкага вось этого рэлігійнага пачуцця, патрэбы веры. Вось. Але у мінскага па-іншаму, так? І ён кажа, што ў чалавеку ёсць патрэба рэлігіі, а вера канкрэтная гэта вось тое, што мы называем рэлігіямі, вот это канкрэтнае увасабленне. Ну, у яго наогул як бы з тэрміналогіяй там, я ўжо казаў, пэўныя такія пытанні да яе ёсць, наколькі яна удалая, адпаведная. Вось, такім чынам рэлігія і вера, так? Дык вось, ён кажа, што рэлігія, калі гэта тое, што як бы яднае між сабой усе гэтыя веры, гэта такое пачуццё патрэба, вось, якое нікуды не дзяецца на працягу жыцця, так сказаць, існавання чалавецтва, то яна павінна мець нейкае, ну, навуковае абгрунтаванне. Вось. І тут ён спрабуе якраз павучыць вось гэтую веду з верай, так, эту навуку з рэлігіяй. Здаецца, было такое выдавецтва ў Савецкім Саюзе, не? Наука і рэлігія. Цяпер я згадаў, там павінны былі быць нейкія такія кніжкі цікавыя выходзіць. Вось. І ён пытаецца ў сябе, а што гэта, уласна кажучы, за рэлігія, якая была б навукова абгрунтаваная, якая як бы не супярэчыла б навуцы у сваіх, так сказаць, падмурках, у адрозненне ад усіх вось гэтых вер, у якіх, трэба разумець, напэўна, ён нейкім чынам расчараваўся, ці што. Вось. Дык вось ягоны адказ, што трэба пастуляваць нейкую новую рэлігію. І гэтая новая рэлігія, яна павінна быць як бы вечнай і адзінай, да? Як бы яна павінна быць навуковай, навукова абгрунтаванай. Вось. Ніякіх адвольнасцяў. Проста яна мусіць быць навуковая і, ў прынцыпе, філазофская, адпаведна, абгрунтаванне. І ён зараз гэтым будзе займацца. Мы шукаем не новую, а адзіную рэлігію, вечны культ, безыменнае Евангелле ад чалавечага розуму.
Канец цытаты. Гэта значыць нешта рацыянальнае глыбока. Ну і давайте мы спытаемся, сябры, можа быць, хто-небудзь ведае, а што гэта павінна быць паводле Мінскага з рэлігія? Адказ слушны. Меанізм. Той самы славуты меанізм, які ён з такімі, напэўна, намогамі і пакутамі, значыць, сфармуляваў у сваёй першай кнізе і які так атрымаў добра ў косці ад усіх расійскіх прафесійных філёзафаў, гэты самы меанізм ён рэабілітуе і яшчэ раз пацвярджае. Это значит тое, што пісаў Якубовіч. Яшчэ раз утверждаецца ў сваіх меркаваннях, вось толькі крышачку ўжо па-іншаму. Вось цяпер для яго меанізм гэта не філазофія, а фактычна рэлігія, абгрунтаванне, як бы так, навуковай рэлігіі. Бо па-ранейшаму ён трымаецца таго, што ягоная тэорыя слушная, лягічная, абгрунтаваная. Вось. Нагадаем, што ў той тэорыі таксама як бы былі элементы запазычаныя з юдаізму, нават з кабалы, можна сказаць, так? І там быў найвышэйшы меон, так званы адзіны. Вот Ein Sof, як бы адзіны творца свету, у якім як бы усе вось гэтыя рацыянальныя супярэчнасці нібыта вось не то што заміраліся, так, там ядналіся, да, можна сказаць, так? Не гегелевскі сінтэз, а нешта там крышачку іншае, так, такое містычнае. Вось. Ён не адмаўляецца ад гэтай ідэі, наадварот, ён як бы прыходзіць да Бога, так? І відавочна, што пад уплывам вось гэтых гутарак усіх і свайго ўласнага развіцця, чытання кніг, якія, ну, бачым, ён сапраўды цягам гэтых 10 гадоў як бы вывучаў рэлігійную як бы спадчыну, думку вось самых розных традыцый. І, значыць, сапраўды ён робіцца такім добрым вернікам, так? Калі ў 1882 годзе ён пахрысціўся ў праваслаўе выключна дзеля таго, каб ажаніцца вось з Яковлевай, Юліяй Яковлевай, сваёй першай жонкай, то цяпер ужо праз гэтых амаль 20 гадоў, так, відавочна, што ён як бы вельмі сур'ёзна ставіцца да веры. Значыць, што нешта такое з ім адбылося. Вось. Спазнанне гэтых першасных ісцін найвялікшая падзея нашага ўнутранага жыцця і можа быць названая другім духоўным нараджэннем, піша Мінскі. То бок другое духоўнае нараджэнне, так, это зноў жа тое, што мы будысты называем як бы, ну, саторы, так, якое ці тое, што з Буддам так адбылося, это прабуджэнне, вось прасвятленне, яно сапраўды вельмі часта бывае якраз паміж 30 і 40 гадамі веку, у кагосьці там бліжэй да крызісу сярэдняга ўзросту так званага, вось, і практычна ва ўсіх рэлігійных традыцыях ёсць сляды гэтага. Вось, то бок это рэальнае перажыванне. Ну, мы памятаем, што ў першай кнізе ён казаў, што для яго было духоўным перараджэннем усведамлення меанізму, ось, самой сваёй тэорыі, крыніцай такога як бы шчасця і экстазу. Ось. Але цалкам магчыма, што ён усвядоміў і нейкія іншыя рэчы, вось, як бы на працягу іншых гадоў. Это не значыць, што саторы і прасвятленне можа быць толькі адным. Вось. Многія людзі сведчаць, што як бы пасля вялікага першага саторы вельмі часта бываюць і іншыя такія моманты інсайту, так, якія людзі як бы памятаюць і надаюць ім вялікую значнасць. Вось. Якім чынам, значыць, змяніўся наш аўтар? Вось. Ён як бы абсолютно не сумняецца у існаванні Бога, у веры сваёй у Бога, значыць,
Ён просто кажа, што боскае быццё гэта іншы кшталт быцця. Яно не пазнавальнае. Ну, в прынцыпе, это ўжо выплывае з меанізму, так што меоны яны не пазнавальныя, калі Бог найвышэйшы меон, то фактычна мы яго таксама не можам вось пачуццёва як бы непасрэдна эмпірычна спазнаць, так? Таму што ягоны кшталт быцця гэта іншы кшталт быцця, безумоўны, абсалютны, меанічны, як ён кажа. Вось, і пазнаючы Бога мы пазнаём яго быццё. То бок сам факт той вось патрэбы, ужо тое, што мы разважаем пра Бога, так, тое, што мы ў думках як бы ствараем гэты вобраз, гэта ўжо ў прынцыпе і ёсць. Мы пераносімся ў метафізічную як бы сферу, і такім чынам там мы яго і знаходзім, то бок ён там нас як бы чакае, да? Вось. Цудаў мінскі як бы не чакае, не патрабуе, само існаванне для яго ёсць цудам. І галоўнае для яго нават не вера, то бок уже пытанне не стаіць, ёсць Бог ці няма, так? Калі гэта меон, да? Для яго галоўная любоў да Бога. Вось, то бок у гэтым яго і малітва ягона. Ну, это можна сказаць, што мы потым убачым, што у гэтай кнізе ён якраз выяўляе некаторыя паралелі з мысленнем Льва Шэстава, вось, таксама гебрайскага мысляра, расейскага, рускамоўнага аўтара, вось, які лічыцца адным з папярэднікаў экзістэнцыялізму. У іх вельмі з мінскім шмат падобных фактычна ідэй. Вось. Чаму гэта так? Это асобнае пытанне, хай гэта даследуюць філёзафы прафесійныя, але проста я вось, як чытач абодвух магу сказаць, што я вот адзначу паміж імі пэўнае падабенства, потым раскажу чаму. Вось. Значыць, калі ў першай кнізе мінскі казаў, што ўсё бесследна знікае ці бесследна знікне, вось пра гэтую тую самую смерць, вось тут другой ён ужо як бы верыць ва ўскрасенне душы, так? Значыць, што цікава, ён тым не менш, это ўсё ягонае як бы перакананне, ён хоча это проста патлумачыць іншым, і найперш вось гэтаму чалавеку, які мае найбольшую патрэбу ў гэтым, у рэлігіі, у суцяшэнні. Гэта якраз вось гэты Владзімир Іванович, які ўжо там невылечна хворы, які памірае, ну, у канцы кнігі, вось, і на працягу вось усёй гэтай кнігі яны размаўляюць, 9 размоў у іх там адбываецца. Мінскі яго як бы суцяшае. Вось. Значыць, потым яшчэ апісвае там апошнія дні, то бок як бы што хацеў сказаць. Вось ён кажа, што рэлігія гэтая навуковая, новая, так? Нават калі яе як бы чалавек сам для сябе сфармулюе, вось, то гэта як бы недастаткова, таму што ён вось павінен іншым нейкім чынам яе распавесці, з іншымі падзяліцца. Вось, таму што як бы, ну, нельга вось гэтую вялікую тайну меанізма захоўваць для сябе самога. Вось, тым больш, што як бы практыка паказала, што людзі яе не цэняць, там не зразумелі вось, у сваёй большасці. Таму, так сказаць, трэба яшчэ раз, так, вось у гэтай самай кнізе яшчэ раз яе нагадаць, перафармуляваць. Вось. Это такая вось ангажаваная пазіцыя, як он там кажа, новая религия не должна быть как умственный кейф после сытого обеда в 5 блюд. Я убачыў гэтае слово кейф і не поверыў сваім вачам. Да не можа такого быць. Няўжо гэта ўсё той же самы наш стары добрый кайф, які ужываецца паўсюдна. Так, гэта ён і ёсць. І што самае цікавае, ну, напэўна, я дрэнна чытаў расійскую класічную літаратуру, таму што гэтае слово кейф, яно нібыта менавіта ў такой форме ужываецца нібыта і ў Дастаеўскага, і ў Чэхава. Ну, я гэтага не заўважыў, прашу прабачэння. Напэўна, вельмі хутка. Альбо, можа быць, забыў, я не ведаю. Вось. Але што самае цікавае, што я для сябе адкрыў, што гэтае слово ў расійскую літаратуру, як і шмат іншых рэчаў, увёў адзін з герояў нашых папярэдніх з вамі стрымаў. Вось. А менавіта Осіп Сянькоўскі, ён жа барон Брамбеус. Вось. Адзін з першых расійскіх арыенталістаў, выпускнік Віленскага універсітэта. Вось. Разам з ім там якраз вучыліся так Філямат і Філарэт, з якімі ён падтрымліваў стасункі, у тым ліку з Кавалеўскім, нашым Язэпам, вось, будолягам. Вось. Дык
Гэты самы Сянькоўскі, які напісаў столькі папулярных на той час кніг і якога так не любілі расійскія літаратары, менавіта за тое, што яго любілі ўсе астатнія, перадусім чытачы. Вось, дык гэта ён увёў у расійскую мову слова Киев, якое сам жа падчас сваіх падарожжаў і пачуў. Значыць, калі падарожнічаў па Егіпце, вось адтуль ён яго прывёз. Значыць, як піша Брамбеус пра гэтае слово. Путешественники, бывшие на Востоке, знают, сколь многосложное значение имеет выражение «кейф». Отогнав прочь все заботы и помышления, развалившись небрежно, пить кофе и курить табак называется «делать кейф». В переводе это можно было бы назвать «наслаждаться успокоением». Так. Ну, як бачым, як бы з часам значэнне гэтага слова крышачку памянялася. Вось. І з акцэнту вось гэтага ўспакаення хутчэй перайшло на вот это наслаждацца. То бок як бы хутчэй значэнне сучаснае слова кайф, яно набліжаецца якраз да экстазу, так? Пра што таго самага экстазу, пра які напісаў. Мінскі. Вось. Але спачатку яно было фактычна супярэчнае экстазу. Бок наадварот, стан нейкага такого спакою, калі абсолютна нічога не трэба, проста вось раўнавагі, магчыма, нейкай. Вось. Дык канец лірычнага адступлення пра Киев і кайф. Вось. Значыць, вяртаемся да Мінскага. Яшчэ раз, ён кажа, што новая рэлігія не павінна быць самаметным кейфам, вось, а мець нейкае практычнае значэнне для людзей. Вось. Адначасова ён, значыць, кажа, там зноў узнікае там гэтая пара у яго дзве магчымасці праведнасці, праведнага жыцця, практычны аспект рэлігіі. Ён іх для сябе азначае як подвиг и подвижничество. Что такое подвиг? Значит, подвиг – это значит пераследовать радости, імкнуцца да радасцяў і дапамагаць у гэтым іншым. То бок фактычна нейкая такая светская дзейнасць, так, якая павінна была б палепшыць як бы стан, так, як бы людзей і іхняе жыццё. А другая магчымасць падвижнічества – это азначае паводле яго вызнаваць адмаўленне і аскетызм. Ну, як бачым, як бы супярэчнасць гэтая ці гэтая пара, вось гэтая апазіцыя, яна як бы, ну, штучная, па-мойму, па-свойму. Вось. Ну, але тут нічого не паробіш. Просто такім ёсць проста мысленне Мінскага. Вось. Просто, што вот з гульні слова подвиг і падвижнічества вось нараджаецца нейкая такая нібыта пара такіх розных рэчаў. Вось. В прынцыпе, маецца на ўвазе адрозніваць паміж проста жыццём нейкім светскім і жыццём нейкім рэлігійным па-за светам у рамках нейкай рэлігійнай арганізацыі, царквы, там, санкі, як мы кажам, будысты. Так? І вось нездарма, што менавіта ў сувязі з гэтымі двума спосабамі праведнага як бы, святога жыцця ён і згадвае будызм упершыню адкрыта у сваім тэксце. Ён пра яго гаворыць. Вось я зачитаю увесь гэты пассаж. Относительно же двух путей добра я хотел заметить, что покуда люди строили свои отношения на основе веры, это значит не религии науковой, а веры, двойственность нравственного идеала, хотя отдельными лицами не сознавалась, однако в общем строе общественной жизни осуществлялась беспрепятственно, и оба врожденные нам стремления находили свободный исход. Это верно даже относительно буддизма, который только в монашеском подвиге, ну, то бок подвижничестве, видел путь добра. И только общину с 4 концов мира, только учеников сына Сакья считал наследниками учения и блаженства. Так что миряне исключались даже из торжественных богослужений монахов. Нет, неправда. Вось. Міряне несупынна прысутнічаюць ва ўсіх палійскіх сутрах, з імі вядзецца гутарка. Што маецца на ўвазе пад торжественнымі богослужениями, мне
мне абсалютна незразумела. Магчыма, гэта частка нейкіх традыцый пазнейшых, але что такое таинственное, пардон, торжественное богослужение ў часы Будды, ну, это один Минск ведае, напэўна. Но уже одно то, что все монахи должны были жить исключительно милостыней от мирян, превращало мирской подвиг в путь добра, ибо в противном случае святые не имели бы права жить плодами чужого зла. В действительности же оба идеала осуществлялись равноправно, благодаря полной свободе, предоставленной каждому взрослому и свободному члену общества вступать в монашество, выходить из дома на чужбину и выступать из него, возвращаться в дом. Причем снявший с себя желтые одежды не считался растригой и при желании мог опять вступать в орден. Желая радости, говорит старинный буддийский текст, человек может или стремиться к небесным радостям, или искать себе человеческого счастья. Так, гэта праўда, але гэта, ну, здаецца, маецца на ўвазе Дигнаджану Сутта, такая, як бы, там же просто описывае, дае свецкім людзям, як бы Будда дае настаўленне ў тым, як ім найлепш дасягнуць шчасця земного. То бок ні пра які нейкі там грахоўны аспект не вядзецца. І нават трэба сказаць, што святые не имели бы права жыць пладамі чужого зла. Гэта ў прынцыпе агулам так, але ёсць выключэнні. Вось, напрыклад, ну, у будызме лічыцца злом забіццё жывых істот, так? Але правілы пазнейшыя вінаі дапускаюць выключэння і дазваляюць есці мяса. Напрыклад, монахам у пэўных сітуацыях, калі жывёлу не забілі дзеля монаха. Вось, а яна ўжо была кімсьці забітая, і як бы ўсё адно, так сказаць, і прападаць. Вось, і нехта як бы фактычна як бы не для цябе прыгатаваў ежу, а просто там нейкая ежа засталася ў кагосьці. То бок у такім выпадку, у прынцыпе, нават можна есці мяса. Вось, то бок як бы ўжываць як бы якраз плады чужога зла, да? Альбо для захавання ўласнага жыцця, калі няма іншай магчымасці. Вось, калі больш няма чаго есці, чалавек памірае з голаду, ён можа есці мяса. Цікава, ці распаўсюджваецца гэта на канібалізм, але мы ведаем гісторыі бадхісатваў, якія ахвяравалі уласныя часткі цела для того, каб накарміць звяроў найперш. Вось, таму я думаю, што як бы наўрад ці там маецца на ўвазе канібалізм, але як бы ёсць выключэнні проста этого правіла. Тое самае, калі чалавек хворы, то лічыцца, што ён можа дзеля того, каб умацаваць сваё здароўе, есці мяса. Ну і гэтак далей. Вось. То бок усё там не настолькі схематычна, як можа быць уяўляецца. Вось. А што тычыцца людзей свецкіх, ну это просто так, яны цалкам магчыма існуюць спосабы дасягнення шчасця, менавіта земнога, менавіта ў сансары, існуюць як бы это азначае, што яны просто будуць надалей перараджацца. Вось пытанне толькі як і куды. Вось, і ці будуць яны, мовна кажучы, прагрэсаваць на гэтай сваёй сцежцы па самсары. Вось, ці яны наадварот будуць як бы дэгенераваць і як бы пра свае злыя ўчынкі фактычна будуць трапляць у ніжэйшыя вобласці самсары. Ну, пра гэта фактычна вся Дхаммапада, як бы, якую я пераклаў, якую начытаў, якая зноў жа на канале YouTube Буддхарма па-беларуску ёсць. То бок там яна, ну, напалову, як мінімум, яна складаецца з вершаў, якія адрасатамі якіх з'яўляюцца менавіта свецкія людзі, як бы. Вось, і якім альбо, скажем так, парады, якія там дае Будда, яны універсальныя, яны тычацца як монахаў, так людзей свецкіх. Вось, ну, але прыемна як бы ўжо тое, што мінскі нешта чуў, вось, пра буддызм, відавочна нешта чытаў, то бок ужо не толькі з Шопенгауэра, вось, але сапраўды гэтым як бы зацікавіўся. Вось. Яшчэ наконт гэтых двух накірункаў, значыць, свецкага ці
ну, як ён нам кажа, подвиг, так? Ён мае на ўвазе все-таки нейкага дзеяча свецкага, то бок такое адчуванне, што ён мае на ўвазе перадусім як бы вось гэтых кшатрыяў, так? Рыцараў, ваяроў, там, палітыкаў, якія імкнуцца да грамадскага дабра, вось, імкнуцца яго нейкім чынам усталяваць. Ось, чыніць як бы справядлівасць, справядлівы суд. Вось так свецкія ўлады, да, калі умоўна казаць, вось як апазіцыя вось гэтых манахаў, ось якія нібыта па тэорыі не павінны імкнуцца ні да якой улады. Вось. І як бы у гэтым, вядома, ёсць свая рацыя, вось, але гэта ну, не настолькі як бы не спалучальныя пазіцыі, таму што у гісторыі былі прыклады, так, калі это прыклад тых жа рэлігійных ордэнаў рыцарскіх, калі значыць монахі, то бок рыцары прымалі нейкія манаскія абеты. Вось у гісторыі як бы усходу таксама мы ведаем так таго ж будызму, што вот там не ведаю, манастыр Шаолінь, так, значыць монахі ваяры у Японіі тыя ж, так, там цэлыя войны паміж імі веліся, паміж рознымі манастырамі, вось, рознымі школамі, рэлігійнымі накірункамі. Вось, былі таксама ямабусі, так званыя, вось гэтыя самотныя пустэльнікі, якія жылі у лясах, у гарах, якія там практыкаваліся ў баявых мастацтвах і гэтак далей. Вось. І нават адзін з перакладаў слова бодхісаттва фактычна гэта азначае духоўны ваяр. То бок тэндэнцыя такая, прынамсі ў сучаснасці, гэтыя дзве рэчы не настолькі аддзяляць. Ну, у некаторых плынях яны ніколі не былі аддзеленыя, да? Скажем, там у дзэне, напрыклад, яны былі мысляры, што няма дзэну па-за светам і свету па-за дзэнам, умоўна кажучы. Вось. То бок трэба пагадзіцца з Мінскім у тым, што практычнае значэнне рэлігійнага вучэння яно надзвычай важнае. І яно сапраўды як бы выяўлялася па-рознаму ставіліся рэлігійныя, там буддыйскія тыя ж як бы санхі, суполкі, так, по-рознаму ставіліся, ці буддыйская грамада, так, по-рознаму ставілася да свецкай улады, і ўлада по-рознаму ставілася да буддызму, як і да ўсіх іншых рэлігій. Вось, вядома, спрабавала выкарыстаць у сваіх інтарэсах, вось. Ну, гэта пытанне як бы гісторыі, але як бы я кажу, вось гэтае ўзаемадзеянне, но няма там мяжы проста такой вот ідэальнай, пра якую ён кажа. Пагатоў, што ў сучаснасці як бы існуе такая рэч, як ангажаваны буддызм. В прынцыпе, гэта тое, з чаго як бы я там пачынаў, таму што і да сёння я лічу, што без гэтай ангажаванасці фактычна буддызм вялікага сэнсу не мае сам па сабе. Ось. Але гэта ну, цэлая асобная плынь, это вось такія сацыяльныя актывісты, экалагічныя актывісты, якія ўжо на працягу 20-го стагоддзя ўзніклі на захадзе. Вось. Але таксама на ўсходзе былі рэфарматары ў пачатку 20-го стагоддзя. Я пра гэта па-чэску выдаў фактычна цэлую кніжку, вось, перакладную, вось, напісаў там прадмову каментары. Але гэта сапраўды цэлая плынь, існуе вялікае мноства ангажавана буддыйскіх тэкстаў сучасных. Вось. І як бы гэта зноў жа таксама спроба даць адказ вось на гэтае пытанне, вось на гэту пераадолець супярэчнасць паміж, сказаць, свецкім і святым, так, умоўна кажучы. Вось. Але як бы не гледзячы на ўсю радасць, якую я асабіста адчуваю ад згадкі буддызма ў мінскага, я ўсё-такі як бы бачу, што буддызм там ужываецца ў асноўным як бы заўсёды ў пары з хрысціянствам і звычайна для того, каб падкрэсліць, наколькі вот хрысціянства яно там просто вот пайшло далей нібыта, так, наколькі яно там вось, например, там еще теснее связь между идеалом удовлетворения и идеалом отречения сказалась в обществе христианском. Вось, то бок нейкая такая іерархія ў яго галаве існуе,
Вось, якая падобная ў чымсьці на гегелеўскую там іерархію, так, вось гэтых розных рэлігій. І вось, ну і натуральна, вось, паколькі ён праваслаўны хрысціянін, то там на вяршыні ў яго знаходзіцца хрысціянства. Вось. Але тым не менш, як бы, факт таго, што ён вывучаў рэчы звязаныя, вось, не толькі з хрысціянствам, але і з буддызмам, як бы, ён даволі так, як бы, натхняе. Вось, значыць, апрача гэтага ён за гэты час паміж першай і другой кнігай, значыць, ну, Ніцше таго ж ён чытаў, ну, то ён уже да гэтага чытаў, значыць, Толстога ён там называе, як Толстой і Ніцше, там такая пара мысляроў, якая там валодае, так сказаць, душамі людзей у той перыяд. Сапраўды, напэўна, гэта так. Кант, вось, таксама ён там начытаўся. Ну, але веры ягонай у меанізм і ў слушнасць ягонага вучэння это не пахіснула. Вось, наадварот, ён паўсюль, як бы, хоча бачыць і знаходзіць пацверджанне сваёй рацыі, вось, таго, што ўсе памыляюцца. Вось, Толстой, Ніцше, там нейкія хрысціянскія заходнія мысляры, это ўсе ў яго рэтраграды, у прынцыпе, у тым сэнсе, што яны заклікаюць чалавецтва, як бы, вярнуцца назад. Вось, там Ніцше там ледзь не ў сярэднявечча там нейкае за тым гвалтам, там Толстой да гэтага простага жыцця таксама, як бы, вось. Ну і, як бы, рэлігійныя мысляры, яны там заклікаюць, як бы, да аднаўлення гэтай веры, як бы, і не бачыць, што эта вера ўжо ў сучаснасці іхна канкрэтна, яна, як бы, не мае, як бы, ну, даверу ці што. Вось, попыт ёсць, вось, а веры няма, так сказаць. Веры няма веры. Вось. І такім чынам, ну, карацей, ўсё лухта, а я ў белым, да, калі так спрошчана вельмі казаць, да. Ён кажа, што вот учение Толстого и Ницше — это стон больного человечества. Ими оно свидетельствует о своей болезни и зовет о помощи против себя же. Вось. Адзіны аўтар, якога ён не чытаў, зноў жа па-ранейшаму не чытаў, і гэта вельмі шкада, таму што ён да яго вельмі блізкі. Вось, гэта не Шэстав нават, з якім там, як бы, відавочныя, як бы, паралелі, у якіх нічога дзіўнага няма, напэўна, а Бергсон. Вось, таму што там вельмі шмат супольнага паміж імі. Можна знайсці там, зноў жа, я ўжо казаў пра гэта ўчора, пра інтэрпрэтацыю руха і гэтак далей. То бок, я думаю, што ім бы было пра што паразмаўляць. Вось, пагатоў, што абодва мелі вось гэты гебрайскі бэкграунд, так, гебрайскае паходжанне. Вось, там Бергсон быў менавіта з такіх хасідаў, франкістаў, я ўжо не памятаю, з якой там канкрэтна секты, значыць, паходзілі ягоныя продкі з тэрыторыі сучаснай Украіны. Вось. Ідём далей. Значыць, шкада, да? Шкада, што ён сапраўды не чытаў Бергсона, мог бы цікава. Хаця, магчыма, ну проста не чытаў, проста ён не цытуе ў гэтай кнізе, ні ў гэтай, ні ў другой. Магчыма, у нейкіх артыкулах, так, можа быць, яшчэ недзе. Ну, таму што Бергсона было цяжка не заўважыць. Ён набіраў папулярнасць у той час. То бок, а Мінскі жыў даволі доўга, то бок да 37-го года, так, калі ён памёр у Парыжы, пагатоў жывучы за мяжой, так, ён з'ехаў адразу амаль пасля першай расійскай рэвалюцыі. Вось, за гэты час, натуральна, ён не мог, напэўна, не судакрануцца з Бергсонам, з ягоным мысленнем. Ну і Бергсон Нобелевскую прэмію атрымаў у 27-м годзе. Пра што гаворка, так, за літаратуру, між іншым. Вось. І, значыць, відавочна, што ён з ім сутыкаўся, але не на момант, мне такое адчуванне, не на момант напісання сваёй кнігі. То бок, не ў 1904-1905 годах яшчэ, напэўна, не. Вось. Ну, чаго не перачытаеш, што называецца. Гэта ж трэба там перакласці і так далей. Хаця Мінскі цытуе па-французску, там па-нямецку. Вось. Добрае пытанне, якімі замерамі валодаў, на якіх мовах мог чытаць. Ось, таксама это для даследчыкаў, якія ім займаюцца. Ну, як я кажу, у Расіі займаюцца ім людзі, там
у гэтым срэбраным веку агромністая колькасць аўтараў, паэтаў, пісьменнікаў, вось, і вся вось гэтая маса агромністая расійскіх філёлагаў, я думаю, не толькі ў Расіі, але паўсюль, дзе вывучаецца там расійская філалогія, яны, ў прынцыпе, займацца. Вось яны іх і даследуюць. Я упэўнены, што нехта ўжо гэта даследаваў, ну, вось, і канкрэтна на мінскага засяродзіўся, вось, але я не, таму што, ну, па-першае, я як бы не, не навуковец, а па-другое, як бы мяне цікавіць фактычна толькі адзін як бы аспект у ім, і гэта вот менавіта магчымы ўплыў буддызму, вось, і ягонае стаўленне да буддызму. Значыць, такім чынам, значыць, вось тут якраз там, дзе ён пра рух разважае, так, у такім бэргсонаўскім стылі, ён, значыць, супрацьпастаўляе свайго ўлюбёнага Зенона, элейскага аўтара апорый. Ну, ён не можа яго не любіць, таму што апоры яны вельмі, так сказаць, блізкія вось да этого ірацыянальнасці гэтай ягонай міяністычнай як бы тэорыі, ну, дакладней, да рацыянальнасці міонаў, так, з якой ён робіць сваю тэорыю. Вось, а супрацьпастаўляе яго натуральна з дыягенам. Вось, таму што гэта вядомая гісторыя, што Зенон на падставе сваіх апорый там адмаўляў фактычна існаванне руху. Ну, як яго па сутнасці адмаўляе і Бергсон у тым сэнсе, у якім з рухам працуе навука, так. Вось, а значыць, вядомы кінік Дыяген, вось, якога мы сустракалі ўжо, значыць, у стрыме пра Александра Македонскага, пра Александрыю, дык гэты самы кінік Дыяген стаў перад Зенонам нібыта як бы хадзіць, так, і паказваць, што рух як бы існуе, нават рота не адкрываў, просто без слоў яму гэта дэманстраваў. То бок гэта такі тыпова дзенавы, можна сказаць, як бы учынак, так, жэст. Вось. Так трэба адказваць на кааны, да? Уяўляем, што вот Зенон, значыць, яму нейкі каан прадстаўляе, а Дыяген знаходзіць на яго слушны, в прынцыпе, адказ, да? Это значыць, што вось у рамках якой-небудзь буддыйскай школы ён бы дакладна зрабіў кар'еру. Вось. То бок я ўспрымаю сапраўды Дыягена як такога заходняга, значыць, еўрапейскага, грэцкага, старажытнагрэцкага дзенавага майстра. Вось. Тым часам Мінскі успрымае яго абсалютна іначай. Для яго вось гэты кінік, так, это просто увасабленне вульгарнасці, да, просто это вот адмаўленне вось гэтых вот высокіх ісцін ягоных, так. Я думаю, што ён, апісваючы гэтага Дыягена, фактычна адказвае тым крытыкам сваім, так, якія не зразумелі і не ўспрынялі ягонай тэорыі меанізму, вось апісанай у першай кнізе. І вось як ён піша пра кантраст паміж ці розніцу паміж Зеноном и Диогеном. Подумайте, какой контраст. С одной стороны, прекрасный Зенон, ученик Парменида и учитель Перикла, тончайший диалектик древности, гордый гражданин, купивший своей смертью свободу родного города. С другой, безмолвно прохаживающийся циник, тот самый, который всенародно совершал свои физические отправления и на 90-м году от роду съел сырую бычачью ногу, от чего и умер. Пока Зенон мыслил и страдал, циник с улыбкой прохаживался перед ним и стучал сандалиями. Зачем примерять противоречия и строить мосты над бездной, когда наглядная жизнь так проста, когда можно чужие сомнения побеждать своими ногами, а питаться бычачьими? Сомнения побеждать своими ногами, а питаться бычачьими. И неужели вам не кажется, что стук его шагов слышен и поныне? Так, кажется, спадар Мінскі нам сапраўды гучыць, як бы, і мы як бы у стуку гэтых крокаў нічого такого не бачым, як бы, абсолютно, тому што як бы, ну, common sense, як бы, так, это здоровый сенс, яго як бы ніхто не адмяняў, і
в буддызме это часам называецца розніцай паміж канвенцыйнай рэлятыўнай праўдай, да, і абсалютнай. Вось, але мы пра гэта зараз не будзем у гэта ўдавацца, это вельмі складаны насамрэч канцэпт. Вось, дык так, як бы вось цікава, што съел сырую бычачую ногу. Это вельмі, дарэчы, нагадвае смерць самога Будды Гаўтамы. Вось, Будды Шакьямуні, таму што ён сапраўды недзе ў 86, па-мойму, было гадоў, калі ён нешта не тое з'еў, вось фактычна атруціўся і як бы памёр. Вось, і это называется по-буддыйску называется паранирвана, паринирвана, найвышэйшая нірвана, то бок як бы сышоў са свету. Вось, але ён, ну, раней казаў, што ён сыдзе, то бок як бы як ён сыдзе, это як бы ўжо пытанне выпадку, так, і лёсу. Як бы, ну, сам факт, што хтосьці меў ну, як бы мы ведаем, якім чалавекам быў Дыаген, да, і, в прынцыпе, наколькі ён жыў сваю філасофію, свае перакананні, а тое, што ён як бы, ну, вельмі так, можна сказаць, па-буддыйску ставіў пад сумнеў вось сэнс вось гэтых всех апорій, так, з якімі Мінскі параўноўвае сваё вучэнне. Вось, ну, гэта проста як бы ягонае права, хіба не? Ось, то бок як бы права Мінскага это фармуляваць свае тэорыі, вось, але ну, это не значыць, што яны ўсім спадабаюцца. Вось, такім чынам, але мы бачым, так, вось гэты кантраст, кім сябе бачыць Мінскі ў гэтай пары, так, якім ён лічыць усіх астатніх. Як бы вы там это самае, ешце свае бычачыя ногі, там, типа, і стучыце сандалямі. Вось, ну, окей. Идем далей. Значит, вертаемся до нашего высокодуховного гаспадара Мінскага. Это, ведаеце, у літаратуры таксама адпавядае гэтаму. Есть такі падзел, яго прыдумаў ангельскі крытык Сірыл Коннелі, падзел на мандарынаў і крутых, так званых, я калісьці перакладаў урывачак з ягоных гэтых успамінаў, дзе ён это апісвае. Ось. Мандарины это все-таки вот эстеты, они все такие, как бы, так сказать, цивилизованные люди у параўнанні з всякими такими tough guys, як ён кажа, да, ось гэтымі пісьменнікамі, всякими там Хемінгуэями, там, Орвалами, там, і іншими ось такими чуваками. Вось, то бок, ну, эта тема мне близкая, я не так давно нешта писал на эту тему. Так вось, як бы аналагічна вось гэтаму падзелу, гэта вот падзел, які сам факт того, что я про яго так долго говорю, можа азначаць, што мне як бы, па-першае, ну, напэўна, не хацелася б належаць да нейкага з гэтых тыпаў. Вось, таму што, як это казаў Вуді Ален, я не хочу быць сябрам клуба, у які прымаюць такіх, як я. Вось. То бок ёсць пэўная, відаць, незадаволенасць гэтым падзелам і жаданне яго нейкім чынам як бы пераадолець, так? Ну, натуральна. Вось, а не умацаваць, так сказаць, вось гэтых. Вот. Чаму, значыць, хтосьці павінен так бы, ну, цвёрдалоба трымацца нейкіх сваіх уяўленняў, да? Калі падумаць, які-небудзь там Чарльз Букоўскі, ось, быў знаўцам класічнай музыкі, ось, не ведаю, Борхес, які, ну, ніколі ён лічыўся архетыпам мандарына і проста ніколі яго немагчыма было там зблытаць з гэтымі вось там пралетарскімі вот этими аўтарамі, вось, якія там збіраліся ў іншай кавярні, дык ён сам абвяргаў гэта і казаў, што ерунда, мы добрыя стасункі з ім падтрымлівалі, ось, і ніякай насамрэч розніцы такой уже вялікай між намі не было. Вось, я думаю, што паміж Зенонам і Дыягенам гэта таксама крышачку утрыравана, але, ну, зноў жа, тыпізацыя, яна, так сказаць, схематызацыя, яна як бы мае пэўную функцыю. Вось, адным словам, хопіць на гэтую тэму. Значит, вяртаемся до нашего Мінскага. Я прашу прабачэння, але нейкая такая дзіўная рэч адбываецца, што, ну, ягонае сапраўднае прозвішча Віленкін, так, а ён памяняў, значыць, псеўданім, узяў Мінскі. І я вось неяк все па Льюісу Кэрролу, значыць, яно ў мяне
утвараецца з гэтых двух прозвішчаў утвараецца адно нейкім чынам в галаве. Я спрабую вельмі часта, хочучы сказаць мінскі, мне хочется замест мінска атрымліваецца мінкін. Я прыношу прабачэнне Олегу Мінкіну, вось, але як бы калі раптам пачуеце, што я агаварыўся, то прашу прабачэння. Але это я ўжо учора заўважыў, што так бывае. Мінскі такім чынам, Мікалай Мінскі. Значит, Бог, адвечны, так сказать, найвышэйшы меон, альфа і омега. Для жывой душы ён вечны жаніх, але ніколі не муж, вечна жаданы, але ніколі не належны. Так? Ну, гэта меон. Это тое, што мы называлі учора асімптатычным набліжэннем, в прынцыпе, бок бясконцым набліжэннем. Вось тэндэнцыя, якая не мае канца. Значыць, шмат рысаў агульных у яго з сярэднявечнай тэалогіяй, так, вось, я не ведаю, з негатыўнай тэалогіяй, так званай, ну, калі спрабуюць вызначыць Бога праз тое, чым ён не ёсць, так, значыць, спазнаць Бога можна толькі містычным розумам, вось, это Бог, это што? Это паўната быцця, адзіная, найвышэйшая мэта, надзея, умова свабоды, так, для яго. Вось. Але што такое містычны розум? Это якраз розум меанічны, это бок не практычны, вось, не рацыянальнасць, а вось менавіта метафізічны, метафізічная сфера. Вось. І тут ён, мы ўжо казалі учора пра гэта, ён нагадвае ў чымсьці Бергсона, які асобна пастулюе нейкую сферу духа, так, ён аддзяляе там рацыю, там розум сам па сабе ад духа. Вось. І ў гэтай сферы духа якраз і адбываюцца вось гэтыя дачыненні з Богом, з найвышэйшай істотай. Вось. Пра гэта яшчэ потым пагаворым. Вось. Цікава, як ён так здалёк, што называецца, пачынае апрацоўваць гэтага Владзіміра Івановича, вось, нешчасна, і ён так яму падсоўвае паціху эту ідэю меанізму. То бок мы не адразу даведаемся, што вот ён застаўся гэтым меанізмам, ці такое. Ён так паціху ідзе. Вось. Але вось ужо ўрэшце недзе там пасля першых там 80 сторонак ён ужо дазваляе сабе ў голас выказаць слова меанізм, вось, нагадаць пра яго. І, значыць, зноў вертается до этой идеи и говорит, что только мионическая природа божества является мне ручательством, что найдена вечная мистическая идея, которая не истлеет и не превратится в мусор. И только созерцание отрицательной, ну, маецца на увазе иррациональной, зноў жа, так, святыни облегчает мне бремя жизни, говорить автор в этой книзе. То бок, так, гэта думка распаўсюджана. У таго ж Шэстава мы яе можам знайсці, так, і як бы, ну што, калі Бог быў рацыянальным і там як бы спасцігальным розумам, ну хіба это быў бы Бог сапраўдны? Не, ён павінен быць як бы містычным, так сказаць. Вось, толькі такая святыня можа, вось ад гэтага ён адчувае шчасце. Ну это сапраўды як бы рэха ягоных ранейшых як бы перакананняў, пра якія мы казалі, што як бы толькі гэтая ідэя, нібыта там яго асабіста прынамсі пазбаўляе ад адчаю і гэтак далей. Вось. І такім чынам толькі ягоная тэорыя, разуменне гэтых меонаў і толькі тое, што Бог сам па сабе, это найвышэйшы меон, з'яўляецца чымсьці ірацыянальным, непазнавальным розумам, толькі гэта яго, так сказаць, супакойвае і як это облегчает мне бремя жизни. Вось. Ну, в прынцыпе, заўсёды дагэтуль, калі не памыляюся, гэта называлася крэдо квіа абсурдум. То бок абсурдна значыць веру, так, ці там веру таму, што абсурдна. Ці нягледзячы на тое, што абсурдна, то бок як бы тое, што ірацыянальнае, гэта як бы і для мінскага у тым ліку это як бы гарантыя нейкага добра, так, нейкага, ну як, не само добра па сабе, а менавіта боства, менавіта боскага нейкага надвышэйшага натуральнага характару, які як бы, ну, апраўдвае гэты свет, гэтае існаванне само па сабе.
Вось, якое само па сабе не здольнае знайсці ў сабе апраўданне. Вось, я так гэта я разумею ягоны погляд. Вось. Значыць, далей ён разглядае развіццё папярэдне, як развіваліся рэлігіі так сказаць, міянізма да таго, як ён з'явіўся. Вось, і робіць ён это з дапамогай адной легенды, якая вельмі нагадвае па стылі, значыць, як Заратустру Ніцшэ, так, у прынцыпе, па змесце яна нагадвае жыццяпіс Будды. Так, то бок ён відавочна з ім знаёмы. Там падчас гэтай легенды, значыць, галоўны герой, нейкі там вандроўнік сустракае 3 чалавек, вось, нейкіх там 3 філёзафаў, і, значыць, у выніку там адмяняюцца адна за адной пакуты, так, чалавечыя. Першы там адмяняе вайну і гвалт, другі адмяняе голад, а трэці адмяняе хваробы. Вось. І, значыць, ну, па факту ён кажа, што это такія матэрыяльныя пакуты, якія чалавецтва здольнае перамагчы. Это вельмі добрая і слушная заўвага насамрэч, як бы з гэтым трэба пагадзіцца. Вот. Але якую ён робіць выснову з гэтага? Побежден и устранен закон страданий, и вместе с тем потеряла власть над душою религия помощи и утешения. І што цікава, што якраз этой рэлігіяй помощи і ўцішэння ён сярод іншага называе будызм у тым ліку. Так? Здаецца, што ён і юдаізм там у гэтай сувязі таксама згадвае, вось. Але ён сцвярджае, што гэтая рэлігія паціряла власць над душою. Чаму? Таму што вот нібыта як бы яна датычылася менавіта там этих, ну, матэрыяльных пакутаў. Вось. А раз яны могуць быць пераадолены, ці ў гэтай легендзе яны там будуць не пераадолены, ну то як бы вось. І што там нібыта застаецца? Ну, мы разумеем, як бы тыя, хто знаёмы з будызмам, ведае, што это зусім не так, і што будызм у першую чаргу это не пра матэрыяльную пакуту, вось, а пра пакуту як такую, што такое духа, это мы можам як бы по-рознаму інтэрпрэтаваць, але мы ведаем, што ў першую чаргу духа это як бы незадаволенасць. Вось, немагчымасць знайсці супакаенне, псіхічная уласцівасць, да, якая просто не дае чалавеку як бы супакаення і штурхае яго да пакуты. То бок тут як бы мінскі як бы, ну, памыляецца, то бок ён нешта вывучаў, але недастаткова відавочна пра будызм. Вось. Ну, як это ён інтэрпрэтуе? Значит, да, в прошлые века религия видела свое назначение в борьбе со страданиями. Особенно ярко это выразилось в легенде о Будде. Жил-был в Капилавату беспечный принц. Однажды во время прогулки он увидел старость, болезнь и смерть. И с тех пор из горького зерна страданий, как горчичное дерево, в его душе стала расти новая религия. Вот. Ну, як бы, але гэта ўсё для яго гісторыя кшталту такая ж, як будызм, той самы, што іудаізм, значыць, альбо грецкий политеизм. В буддизме преобладал анестезирующий подвиг, вось, у греков эстетическое созерцание, у евреев молитвенная мольба о помощи. Это все было до христианства, так сказать, до вяршыні, вось, то ягонай вот этой вот піраміды умоўнай. Але вядома, ну, як бы немагчыма гэта зрабіць, пабудаваць такую піраміду без скажэнняў, так, як бы першапачатковай як бы сутнасці. Вот. І там такія проста рэчы мы можем прачытаць там накшталт. Буддист убивал в своей душе желание здоровья и доходил до того, что не замечал в себе действия болезни и таким образом побеждал ее. Ну, як бы, сябры, это такое... Ну, па-першае, Будда параўноўваў сябе з лекарам, тут трэба адразу сказаць. Вот. Убіваць сваёй душе желание здоровья, ну, это залежыць ад таго, як яго разумець, як бы, да? Вот. Тут мы бачым, што ён зусім недалёка сышоў ад уяўлення пра будызм як нешта такое пессимистичное, то бок от шопенгауэровской интерпретации буддизму. Вось. Буддизм считал злом самую волю к жизни, закон причинности, силу созидания, весь трудный обманчивый путь сансары, и ни в чем, кроме искупления, не находил утешения. Как великое море ученики проникнуто одним вкусом, вкусом соли, точно так же ученики, и это учение проникнуто только одним вкусом, вкусом искупления. Ну вось ён, цытуе сапраўды сутру, то бок недзе чытаў, вот, але пераклад, ну, не зусім адпаведны, таму што невядома,
ці сам ён пераклаў з нейкай іншай мовы, ці некую цытаваў ужо. Вось, таму што, ну, як бы іскупленне даволі дзіўны пойм, так? Таму што, ну, напэўна, яго можна неяк інтэрпрэтаваць, перакласці на буддыйскія як бы поймы, вось, але як бы іскупленне это калі хтосьці штосьці робіць, то бок як бы, ну, нейкае выкуплянне, да, кагосьці, это як рабоў выкуплялі фактычна, выкуп, так, за іх плацілі і тады вызвалялі, да. Вось, нібыта так з Платонам, здаецца, здарылася, да, то бок вось гэта як бы вызваленне, да, калі падумаць. Дык вось, у гэтым разуменні гэта заўсёды хтосьці павінен гэта зрабіць, каб вызваліць кагосьці. Вот. Павінен прыйсці збаўца, вось, і пазбавіць нас, значыць, ад пакуты, там, ад смерці, ад лукавага, ад усяго заўгодна. Вось. А ў буддызме, у прынцыпе, ўсё гэта складаецца, ну, вядома, ёсць там бадхісатвы, да іх таксама можна звяртацца з малітвамі, значыць, мантрамі, прасіць пра нешта. Вось. Але ў прынцыпе галоўная адказнасць на вызваленне яшчэ Буддам у тых самых сутрах ускладаецца на кожнага чалавека самого па сабе. Вось. Цытуючы інтэрнацыянал, ніхто не дасць нам вызвалення. Самы буддысцкі радок інтэрнацыянала. Значыць, у гэтым сэнсе зноў жа мы бачым такое як бы, ну, недакладнае крышку разуменне, хаця ў прынцыпе цытуецца слушная як бы крыніца, да? Вось. Потым даволі цікава ён палемізуе з менавіта вось гэтымі з яго нагледзяча архаічнымі нібыта так бы рэлігіямі, у тым ліку з буддызмам, значыць, ну, упарта ён супраціўляецца, то бок як бы лічачы сябе хрысціянінам і відавочна бачачы некаторыя, напэўна, паралелі паміж сваім мысленнем і буддыйскім, ён усё-такі як бы, ну, спрабуе як бы сказать, доказать сабе самому найперш, да, што вот это, што буддызм это сапраўды штосьці архаічнае, ось, у адпаведнасці, так сказать, там, з усімі гэтымі заходнімі ўяўленнямі, так, значыць, еўрацэнтрысцкімі, ці як сказаць, ці ў нашым выпадку, напэўна, юдэа-христианско-центрыстскими. Ось, коли мы так возьмем. Значит, вот что пишет Минский. Когда прошло беспечное детство, единственное спасение от ужаса сознательной смерти – это впасть во второе детство, дожить до до бесстрастной, забывчивой, безболезненной старости и незаметно погрузиться в смерть, как в сон. Бесстрастная, нечувствительная старость – вот единственная мечта людей, достигших сознания. Мечта столь сильная, что люди, не надеясь достигнуть действительной старости, придумали искусственную. Ибо что такое буддизм и все другие религиозные учения о святости, как не указание способов искусственно впасть в бесстрастное второе детство и тем спастись от жала смерти? Ну, як бы ён тут блытае, напэўна, буддызм трошачку з даасізмам, таму што як бы в даасізме, які паўплываў сапраўды на дзен-буддызм, в прынцыпе, вот это неўміручымі там называюцца фактычна доўгыя жыхары. Вось, прычым яны там мітычныя, яны там жывуць там па 300 і болей гадоў. То бок адна з мэтаў, да, людзі там даосы, яны заходзяць у горы і там шукаюць рэцэпт неўміручасці. Вось, для того, каб менавіта дажыць такога вялікага веку, вось, альбо там паводле мінскага, значыць, упасці ў дзяцінства, вось ужо дажыць да такой старасці, што, ну, як бы гэта не адзіны прыклад. Напрыклад, у ісламе такая рэч як альцгаймер альбо альцгеймер, да, лічыцца як бы, ну, добраславеннем. То бок калі чалавек упадае ў такую ж дэмэнцыю, хаця насамрэч это як бы, ну, відавочна не так, але як бы, ну, з традыцыйнага гледзяшча, што это кшталту чалавек не ведае, хто ён такі, ён як бы, ну, абсалютна там памірае ў нейкім там самазабыцці, то бок як бы, ну, нічога як бы не губляе, да, то бок як бы не ведае, што губляе па факце. То бок як бы, ну, единственная мечта людей. Ну, як бы у буддызме зноў жа это ўсё, ну, не так, там як бы што, скажем так,
у другое дзетства можна впасть калі заўгодна, вось, і асабліва калі, так сказаць, вось гэты выраз, вот этот вот впасть в дзетства, ён такі, знаеш, такі дэспектыўны, то бок ён як бы ён з такім сумневам ставіцца да першага дзяцінства, што як бы то бок калі не ставіцца неяк негатыўна з нейкай пагардай да першага дзяцінства, у прынцыпе у вяртанні ў дзяцінства і ў другое дзяцінства як бы няма нічога як бы такога ўжо заганнага, да? Вось, таму што ну дзяцінства гэта не нейкая там слабадумнасць, да, ці штосьці там як бы недахоп нейкага розуму, да, тое як вось ён бачыць рацыянальна, бачыць як бы дзяцінства, да? Дзяцінства это як бы, ну, па-першае, это не зусім табула раса, да, там пра якую там нехта там спрошчана там это самыя ты ідэалы там буддысцкія вось гэтыя самадхі вось гэтыя называюць, там каб табула раса, каб у свядомасці нічога не было, но это немагчыма. Вось насамрэч, вось наадварот, свядомасць павінна быць чыстай, каб адлюстроўваць свет, вот, а не для таго, каб проста вот ад яго адключыцца. Вось. І значыць гэтая чысціня свядомасці, вось гэта умоўна кажучы пустата, яна як бы якраз і ёсць зарукай як бы ну далейшага развіцця, менавіта дынамічнага набыцця уражання нейкіх ведаў, вось гэтага як бы паўнаты насамрэч, да, як бы будучай як бы менавіта ў дзяцінстве ніколі так як у дзяцінстве не развіваецца чалавечы розум, просто ніколі так хутка не расце і столькі інфармацыі не даведваецца чалавек як паміж там ад 2 да 5 года свайго жыцця, так, ніколі так жыва не ўспрымае потым свет як у той час. Значыць ну пра фізіялагічныя змены я ўжо як бы не кажу пра это развіццё, вось, але гэта абсалютна дзівосныя як бы здольнасці этого арганізма і так далей. То бок это ну просто вельмі важная пара ў жыцці чалавека і як бы казаць там што вось там упасці ў другое дзяцінства это значыць ідэал там якойсьці этой самай, ну это вельмі вельмі ведаеце спрошчана і вельмі так скажем так некарэктна. Вось, вельмі зноў жа такое заходняе бачанне. Плюс яшчэ з гледзяшча індыйскага тут яшчэ адна такая ну як бы памылка, таму што як бы ну ён усё вось па-заходняму зноў жа вырашае вось гэта пытанне са смерцю, але як бы ну нельга забываць, што ў класічных індыйскіх як бы рэлігіях і філасофіі як бы не смерць з'яўляецца праблемай, таму што там вераць у перараджэнне, у рэінкарнацыю як бы, а праблема з'яўляецца якраз пакута, якраз несупыннае бессэнсоўнае вяртанне, вось гэтая бессэнсоўнасць там праблема вось у чым. Проста нешта існуе і невядома дзеля чаго ўвесь час проста чалавек вяртаецца на тое ж самае месца і паўтарае ўсё тое ж самае проста ў розныя часы. Вось. То бок смерць у класічным разуменні гэта толькі адзін з відаў, так сказаць, гэтай самай пакуты, так, у самсары. Вось. І што нават патэнцыйная як бы ну неўміручасць там, да, яна таксама ад пакуты не пазбаўляе, да, таму што пакута існуе і ў пекле, і ў свеце багоў, так сказаць. То бок паўсюль у самсары яна існуе, да, і колькі б самсара не паўтаралася, вось, столькі яна будзе існаваць. Таму менавіта пошук сэнсу там з'яўляецца на першым месцы. Як знайсці сэнс? Што ёсць асэнсаваным жыццём для чалавека? Што значыць святое жыццё? Да? То бок як бы у адпаведнасці з заходняй інтэрпрэтацыі з Шопенгауэра Мінскі сцвярджае, што сэнсам, напрыклад, ну, таго ж будызму это з'яўляецца проста з самсары ўцячы, вось проста на это ўсё плюнуць, вось і сысці. Вось. Ну гэта як бы прыклад, які падаваў нават не Будда столькі гістарычны, колькі так званыя самотныя Будды, пратэка Будды, которые проста вось асвятліліся, прасвятліліся, пакінулі это ўсё для самі для сябе і, так сказаць, потым і проста сышлі вось у нірвану, так і як бы нічога па сабе не пакінулі. Ну але той жа Будда нават ён не быў такім як бы аскетам, які дасягнуў сам для сябе прасвятлення і ні з кім не падзяліўся, наадварот, сэнс усяго ягонага жыцця было як бы распаўсюджанне вучэння, так, свайго. То бок
як бы у гэтым ён знаходзіў сэнс. У гэтым у дапамозе іншым людзям. Вось Магаяна яшчэ далей ідзе, як бы, да? Яна кажа, што нават не само вучэнне пра дасягненне нейкага там абсалютна, як бы там, не ведаю, спакою, у чым бы ён не палягаў, да, з'яўляецца сэнсам, а якраз менавіта дапамога людзям пазбаўляцца ад пакуты, гэта самы галоўны сэнс як бы буддыйскага вучэння, які такім чынам надае сэнс як жыццю буддыста, так і ў прынцыпе самсары самой па сабе. Вось як я бы это все апавёў. Але як бы мы не можам таго самага патрабаваць ад мінскага на той момант. Вось на той стан як бы і ведаў, напэўна, еўрапейскіх пра буддызм і ягоны асабісты як бы начытанасць і абазнанасць у гэтых пытаннях. Вось яна была проста недастатковай. Тым не менш, вось ён так вот з буддызмам пагуляўшыся нібыта, ўсё там вырашыў пытанне. Ён, значыць, прызнае, ўсё-такі вяртаецца да тэмы пакутаў і прызнае, што засталіся ўсё-такі пакуты, якія немагчыма скасаваць, якія немагчыма пераадолець. І гэта дзеля іх ён лічыць, што вось гэтая новая, нібыта новая рэлігія, яна і патрэбная, навуковая, так? І што гэта значыць за пакуты? А іх таксама 4, між іншым. Вось. Як і 4 ўзнёслыя праўды. Значыць, першая пакута, з гледзячы мінскага, гэта бязмэтнасць жыцця і, адпаведна, патрэба мэты ў жыцці. Бессэнсоўнасць, патрэба сэнсу, толькі што пра гэта мы літаральна гаварылі. Вось. Другая пакута – гэта усведамленне ўсеагульнай нероўнасці і патрэба самасцвярджэння, якая з этого выплывае, то бок змаганне за нейкае сваё я, фактычна эгаізм той, пра які ён казаў на пачатку першай кнігі, у якім ён вельмі заканамерна бачыў адну з галоўных як бы праблем цывілізацыі. Вось тут ён паказвае як пакуту нумар 2. Пра гэта таксама існуе ў буддызме, тэорыя не я, так, адказ на гэта таксама ёсць. Значыць, трэці пункт – гэта залежнасць ад матэрыяльных даброцяў жыцця. То бок матэрыяльная залежнасць. Ён называе гэта не свабодай, таму што так, дэтэрмінаванасцю, так, фізіялагічнай, біялагічнай дэтэрмінаванасцю чалавека. Сапраўды, мы істоты жывыя, матэрыяльныя, мы залежым, так сказаць, ад гэтых рэчаў. Як бы на гэта дае па-свойму адказ ангажаваны той жа буддызм сацыяльны, сацыяльна ангажаваны, які у кожнай, я думаю, рэлігіі ёсць сацыяльнае вучэнне, яго немагчыма. У дачыненні да буддызму у сучаснасці яго фармулюе такі Дэвід Лой, адзін амерыканскі дзен-буддыст. Ён выдаў кніжку, якая называецца «Великое пробуджение. Сацыяльная тэорыя буддызму». Але ёсць, насамрэч, безліч на гэтую тэму напісана, асабліва тэравадамі буддыстамі, у Барме, у Таіландзе, у такіх краінах, дзе яны практычна сутыкаліся з гэтымі пытаннямі. Так? На Шры-Ланцы таксама ёсць цэлыя рухі, як фактычна, я дазволіў сабе, апрача кніжкі пра ангажаваны буддызм, яшчэ выбраць, упарадкаваць і перакласці на чэшскую мову кніжку па буддыйскай эканоміцы. Нават такая ёсць плынь, так? Над якою асабліва людзі ў краінах тэравады працавалі, як бы, якой павінна быць эканоміка для того, каб адпавядаць усім, так сказаць, маральным патрабаванням, этычным патрабаванням буддызму. Так, гэта абсолютно легітымная праблема, мае рацыю мінскі. І чацвёрты пункт, які ён прыводзіць тут, гэта праблема смяротнасці. Смерці, само па сабе, тое, што чалавек смяротны. Так, безумоўна, гэта няма нічога такога, што было б нейкім чынам як бы новае, што ён кажа, што маўляў, пра гэта ўжо гэтай рэлігіі спачування і дапамогі як бы яны ўжо не актуальныя, ціпа. А тут патрэбна нешта новае, таму што вось такія ў нас праблемы, якія засталіся. Это ягоная, так сказаць, it's your opinion, man, як казаў вялікі дзен-буддыст Джефрі Лебовскі. Адным словам,
То, што называецца, пакідаюць жадаць лепшага ягоныя веды пра будызм, вось нашага мінскага, але не толькі пра будызм. Ён, в прынцыпе, зноў жа, это, я думаю, вынік часу, таго, што прайшоў нейкі час, чалавек сталее. Значыць, некаторыя такія вось погляды, які ён выказвае, яны ўжо на той момант, мне здаецца, што былі даволі як бы неактуальнымі. Ну, мы памятаем, як ён пра Дыягена, значыць, казаў, ну, вось, з якой такой благапрыхаванай пагардай. Вось так, вось як ён гаворыць яшчэ пра іншую тэму. Значит, на наших глазах уже образовалась сытая и образованная чернь из лавочников и профессоров, из писателей и велосипедистов, исповедующих религию комфорта и спорта, культ чистоплотности и гимнастики. Якая брыда, гімнастика, не ведаю, чистоплотность, спорт, там комфорт и галоўнае велосипедисты на роварах. Ну это просто жах. Ну вядома, як бы людзі на тым жа захадзе, пра які ён казаў, што вось ён такі там у заняпадзе, вось это самае у распусце там весь. А, а тут оказывается не, што ёсць людзі, якія там, не ведаю, займаюцца спортам, там, П'ер де Кубертэн, нейкія іншыя ідэалы. Ну як бы, ну людзі дбаюць якраз пра тое, што яму здаецца як бы дурасцю, да, там пра тое ж доўгае жыццё, так, вось такія уплывы і павевы, нейкія такія вось, ну штосьці нібыта і не еўрапейскія нейкія, да, вось, ну і дакладна як бы дакладна, напэўна, не расійскія. Таму што у той жа самы час недзе 1907, по-моему, годзе выйшаў у Расіі такі альманах Вехі, і там быў артыкул даволі цікавы пра расійскую інтэлігенцыю. Вось хтосьці там напісаў, ну это просто, я ўжо не памятаю аўтара, вось, але гэта ледзь не Бердзяеў. Напэўна, не Бердзяеў, таму што Бердзяеў удзельнічаў у гэтым зборніку. Вось, ну хто займаецца тэмай, той ведае. Вось, тым не менш, там ну жахлівая была крытыка расійскага інтэлігента, ягонай паадукаванасці, ягонай там якраз адсутнасці гігіенічных нейкіх там навыкаў у яго і гэтак далей. Вось, і вот такое адчуванне, што наш калега мінскі так крышку не ведаючы таго, авант лялета, так сказать, загадзя патрапіў пад гэтае значэнне. Вось. Што далей? Он літаральна на наступнай старонцы піша наступны перл. Новая история уже знает целое псевдоидеалистическое движение, когда сотни тысяч людей шли на геройский подвиг без живой любви в душе. Я говорю о борьбе американцев за отмену невольничества, о борьбе, вызванной не любовью к неграм. Их одинаково презирали и северяне, и южане, но любовью к своему душевному комфорту, несовместимому с существованием рабства. Вось яна, шириня русской души, показывается истиной. Ну как же так? Ну шли, такая там громадянская война, столько сотни тысяч, здаецца, людей там загинули. Вот. І ну, может быть, не сотні тысяч, ну, але вельмі шмат, вельмі крывавая вайна. І гэта все, это геройскі подвиг без живой любви в душе. Вось, ніякай любові да неграў там няма. Ну это яшчэ пытанне насамрэч, наколькі былі і северяне і южане аднолькавыя, так сказать, в этом сваім стаўленні. Все-таки розніца там была, я думаю. Вось, па-першае, але па-другое, ну як бы любовь, ну это зноў жа чыста такое заходняе хрысціянскае патрабаванне, да? Это зноў жа мой любимый Борхес пісаў, што як бы рэлігія, так сказать, патрабуе ад чалавека немагчымага, вось, часта, ну маецца на ўвазе перадусім, напэўна, заходнюю рэлігію, вось, і выпісвае яму пакаранні, якіх ён не заслугоўвае, да? Вось, і патрабуе ад яго пачуццяў, на які ён апрыёры не здольны. Вось, то бок як бы гэта універсальная нейкая любоў, в прынцыпе, якую ён і сам жа крытыкуе, да, вот это ідэальна, яна, в прынцыпе, ну як бы не павінна быць перадумовай маральнага дзеяння. Гледзячы будызму, прынамсі, дакладна. Перадумовай маральнага дзеяння павінна быць спачуванне, яго цалкам дастаткова для того, каб, так сказать, змагацца за вызваленне
групы людзей. Вось. То бок нават калі бы это была любоў да душэўнага камфорта, вось, это з'яўляецца цалкам, ну, легітымным пачуццём, не менш легітымным за пачуццё нейкай там усеабдымнай любові, якога мінскі, так сказаць, патрабуе ад кагосьці яшчэ, так сказаць. Ну, я кажу, это шырыня рускай душы. Вось. Альбо ўсё, альбо любоў, альбо ні халеры, не буду змагацца, жыві в рабстве сваім проста, рабі што хочаш. Ну, так, в прынцыпе, яно і выглядае. Вось. І нават той, хто не заслугоўвае любові, это вось я так афарыстычна сфармуляваў, ён заслугоўвае спачування. Вось. І нават, магчыма, нават у першую чаргу той, хто не заслугоўвае любові, ён якраз заслугоўвае спачування, таму што ён таксама пакутуе. Вось. І гэта вельмі важна адзначыць. Вось. Ну, зноў жа, піша, так сказаць, мінскі якраз вось рускага чалавека ён ставить на пьедестал в певном сенсе, скажем, что в русском человеке, независимо от того, стоит ли он сознательно за религию или против нее, еще кипит избыток силы, заставляющий его относиться с презрением к культу комфорта и спорта. И он пишет это в сувязі, что як бы вось гэта рэлігійнае вот это вот пачуццё, яно вельмі моцнае рускім чалавеку, ну, вось, як кажуць, як бы улюбёная тэма абмеркавання для еўрэя — это судьбы России. Вось так і тут, значыць, то бок, як бы нават народнікі паводле Мінска, якія, так сказаць, змагаліся за нейкія чыста сацыяльныя, напэўна, ідэі пераўтварэння, яны ўсё адно мелі нейкае рэлігійнае пачуццё, то бок гэта пачуццё справядлівасці. Вось. Ну, яно просто не можа не быць нерэлігійным. Это зноў жа, это вось такі тыповы расійскі фанатызм. Это значит, что это самае ўсё альбо нічога, да? Просто калі я ўжо змагаюсь за нейкую справядлівасць, значит, што яе ўжо там это нейкае вышэйшае там абрунтаванне павінна быць, усё такое, вось, лезь не містычнае. Вось, адным словам, такія вось крышачку спрэчныя моманты, якія я адзначыў бы ў гэтай ягонай кнізе. Значыць, я ўжо казаў пра падабенства з Бергсонам і пра ўзнікненне нейкай такой адмысловай сферы, зноў жа метафізычнай альбо у мінскага міянічнай этой сферы, да. Ось, Бергсона — это сфера духу, да, у якой адбываецца якраз кантакт і дачыненне менавіта як бы розуму там чалавека менавіта з Богам, з вышэйшай нейкай істотай, ісціна, якая, в прынцыпе, як бы, ну, не існуе, якая з'яўляецца меонам, вось, але якая існуе толькі ў гэтай сферы. У матэрыяльным свеце не прысутная. Ну, это логічна паводле дэізму, да, калі Бог стварыў свет, так сказаць, як мы казалі учора, вот, і гэтым, як бы, ну, ахвяраваў сам сябе для ўзнікнення свету, то як бы ён як бы ўжо ў гэтым свеце як бы нібыта не прысутны, а прысутны, так сказаць, толькі у гэтай нейкай сферы містычнай. Вот. Значит, цікаво он про это разважае. Если и я, и вы, созерцая только материальную оболочку друг друга, все-таки уверены каждый в духовности другого, как в своей собственной, то это возможно лишь при нашей мистической уверенности в единстве своей природы. Отношения субъекта и объекта делаются возможными только при условии их нахождения в какой-то общей им обоим субстанции, насквозь субъективной и насквозь объективной, то есть абсолютно единой. Ну, это снова мион, снова вот это вот, что мы казали, да? Наивысший мион, наивысшая истота. Равным образом, если взаимодействие между материей и духом, наверное, где-то совершается, но невозможно ни в области духа, ни в области материи, то отсюда следует, что оно должно происходить в какой-то общей им сфере, насквозь духовной и насквозь субстанциальной, то есть в абсолютном единстве. Таким образом, всякое бытие и всякое познание происходят в Боге. И мистические идеи обусловливают возможность метафизических категорий, как категории возможность чувственного опыта. То бок, раз Бога нема, не там, як бы, не там, а просто что, як бы, раз это отдельные сферы, там, утвараем нейкую агульную, я про это казаў, ну, то бок,
зноў жа это сыходзіць з этого дуалізма, там дух матэрія, вось это без этого ніяк нікуды. Вядома, калі існуе такі дуалізм, даводзіцца выдумляць нейкую трэцюю сферу, у якой адбываецца вось гэта ўзаемадзеянне. Калі мы памятаем, гэтак неслушна інтэрпрэтаваў Кавалеўскі трыкаю, бок это нічога ці трыалогію, да? Фактычна, то бок нічога ў гэтым няма такого дзіўнага, то бок это вельмі тыповае мысленне, рыса мыслення заходняга. Вось і такім як бы і гэта ўжо таксама гэтае цверджанне, што вось дзякуючы Богу магчымае ўзаемадзеянне паміж суб'ектам і аб'ектам, это ўжо было у еўрапейскай філасофіі, здаецца, у Берклі, калі не памыляюся, ён таксама сцвярджаў, што калі Бог захацеў проста, то вот просто свет бы знік, як бы все нашы адчуванні б зніклі, вот, але як бы Бог з'яўляецца гарантай таго, што нашы адчуванні праўдзівыя, што яны слушна адлюстроўваюць як бы рэчаіснасць. Вось, то бок зноў жа няма патрэбы ў пастуляванні нейкіх як бы новых, мне здаецца, ну там гэтых самых цверджанняў, просто дастаткова было б вярнуцца назад і кагосьці там працытаваць. Вот, ну гэта зноў ж маё меркаванне. Наконт дэізму я ўжо казаў, то бок ён па-ранейшаму застаецца верны вот этой уяве, кабалістычнай уяве пра стварэнне свету. Вось. Зноў жа, первопричину создания мира мы должны видеть в свободной воле единого, подвигнутой бескорыстной любовью. Питание до чаго любовью? До чагосьці, чаго яшчэ не існуе, чаго няма. Так? Вот. Вось як ён разважае ад імя, так сказать, Бога, творцы. «И сказал всеединый свои мысли: вот я созерцаю формы и существа, не могущие возникнуть к радости бытия, от того, что я единый существую». Ну, раз ён абсолютный, то только ён может існаваць. Так? Это дефиниция Миона. Вось. «Хочу уступить свое бытие многим, дать им свободу и разум, радость бытия и блаженство самопожертвования. Хочу жить и умирать во многих, стать предметом их бескорыстной любви и вечного стремления». Ну, такое адчуванне, што тут як бы мінскі як бы сам сябе зноў, так сказать, у гэтую ролю ужываецца ў гэтую ролю, так, і гаворыць як бы хутчэй ад свайго імя, як бы там вот это вот стаць предметам бескарыснай любві, ну як бы навошта Богу па ідэі быць предметом чаёсьці там бескорыстной любви. Не? Как хорошо, что до смерти любить меня никто на свете не обязан, як написал калісьці Бродский. Ну, вось. Знаете, как хорошо, что некого винить, да? Как хорошо, что ты ничем не связан, как хорошо, что до смерти любить меня никто на свете не обязан. Вось. А тут, значит, паводле Мінскага не так. Значит, то бок ён сцвярджае, што у гэтай легендзе аб стварэнні нам открывается необходимая разумнасць смерти, як ён это фармулюе. Мне здаецца, все наадварот. Это просто вось гэта, паводле таго, што ну, якраз гэтая легенда ўзнікла з самого факту смерти, з таго, што мы просто заступаем сваё месца на зямлі так іншым пакаленням. Так? Вось. Ён пра гэта і ў першай кніжцы пісаў. Вось, то бок як бы наадварот усё, чым ён тлумачыць. Да? Хаця, ну, чаму не? Як бы. Калі нехта хоча як бы даказаць сабе неабходнасць смерці, то ён, конечно, можа сказаць сабе, ну, калі ўжо сам Бог, так сказаць, вырашыў, што трэба ахвяраваць сабою дзеля стварэння свету, ну то што ўжо я, як бы, так далей. Вось. Ну, як бы ад перастаноўкі, что называется, сумма не меняется. Вот. Что там першае, что другое, это может быть не настолько істотна, але параллель у гэтым нейкая ёсць. А значит, да, про тое ж про некаторыя ідэі ягоныя блізкія да будызму, вось гэтыя кшаны, да, мы казалі ўжо тут нешта я знайшоў тут одну параллель нават з Борхесом. Вось. Слово в начале, он пишет Минский, не означает, что сотворение мира происходило когда-то, в прошедшем или в ином времени, а лишь то, что оно происходило или происходит без времени, или в мионическом времени, то есть в неподвижный миг, тождественный с вечностью. Вот. Ну так, это
такой абстрактны як бы метафізічны абстрактны час, міанічны, як ён кажа, да? Это нагадвае вельмі таксама зноў жа адзін з аповедаў Борхеса, да, што як стварэнне свету адбываецца несупынна, так і ахвяра Хрыста несупынна адбываецца, і здрада Іуды несупынна адбываецца ў вечнасці. Это, здаецца, это 3 версіі Іуды называецца аповед выдатны. Прычым вельмі цікава, што гэты аповед грунтуецца хутчэй за ўсё на сапраўдных нейкіх фактах на публіка, таму што чытаючы Натовіча, я там у яго заўважыў згадку пра нейкую сапраўды нямецкую публікацыю, у якой, значыць, сцвярджаецца, што збаўца, як бы Дух Святы, як бы Бог, уцелесніўся, так сказаць, не ў Хрыста, а менавіта у Іуду, у ягонага здрадніка. Вот. Ну, это ўжо як бы борхеская інтэрпрэтацыя, а у тым першапачаткова артыкуле нямецкім нібыта казалася пра тое, што здрада Іуды адбылася паводле згоды як бы Хрыста, адпаведна, так сказаць, што Іуда прадбачыў, што гэта, значыць, збаўца, ён павінен памерці, і такім чынам ён згуляў ролю такога інструмента як бы Божай волі, так, у гэтай, то бок такая вось цікавая тэалогія. Гэтую версію потым развівае якраз Борхес у сваім апавяданні, значыць, 3 версіі Іуды. Я чуў, што рыхтуецца нібыта да выдання кніга Борхеса па-беларуску, у якую Сергей Шупа павінен перакладаць, у якую павінны ўвайсці аповеды з 4, здаецца, самых вядомых борхесаўскіх кніг, нізак апавяданняў. Вось, таму загадзя вельмі рэкамендую. Это будзе вельмі карысна. Вось, для ўсіх нас, можа быць, і да мяне эта кніжка патрапіць, тады я змагу непасрэдна вам цытаваць Борхеса па-беларуску, не перакладаючы яго там, не ведаю, з іспанскай, вось, альбо з расійскай. Вось, моваў, на якіх я яго чытаў. Ну, па-чэшску таксама чытаў, ну, па-рознаму. Окей. Значыць, зноў жа, мінскі і будызм, закрываючы гэтую тэму. Ва ўсёй кнізе агулам як бы відавочна, што пра будызм ён уже чытаў, вось, згадвае, цытуе, вось, але відавочна яго не прымае. Вось, прычыны гэтага мне асабіста не надта зразумелыя, вось, не хачу спекуляваць, вось, але проста ён вызначыўся ў жыцці са сваімі, так сказаць, уяўленнямі, каштоўнасцямі, вось, утвердзіўся, як пісаў Якубовіч, вось, і ён гэтаму застаецца верны по-своему, так? С другой стороны, и буддийские мудрецы восставали против понимания нирваны как чистого небытия, так? Смутно чувствуют, что феноменальное бытие и небытие исключают одно другое, а мистические тождественны. Наиболее полный синтез обоих божественных атрибутов воплощен в учении христианском, в котором абсолютное искупление и жизнь мира неразрывно связаны с абсолютной божественной жертвой и смертью. Ну, зноў жа, вось гэтыя міоны, так ён, будучи хрысціянінам, значит, подкрэслівае гэтую значнасць. Вот. Ну, феноменальное бытие и небытие исключают одно другое, а мистические тождественны. Ну, не ведаю, як і што ён мае на ўвазе, там, это ў будызме канкрэтна, вось, але, як бы, ну, это, магчыма, маецца на ўвазе пераадоленне нагарджунам гэтага дуалізму, так, што, в прынцыпе, ён кажа, што не ёсць, не няма, да, вось гэта такая формула даволі, да, там найвышэйшая ступень медитации это ані ўспрыманне, ані не ўспрыманне. То бок это як бы найвышэйшая ступень джаны, это калі вось сапраўды губляюцца вось гэтыя адрозненні дуалістычныя мыслення, так? І вось гэтыя катэгорыі як бытие, небытие, яны просто губляюць сваю значнасць. То бок у гэтым сэнсе, да. Вось. Але ён лічыць, што вот хрысціянства яно в этом сэнсе далей пайшло, таму што яно сумяшчае там боскае з чалавецкім, так, як бы, вось, атрымліваецца такі дыялектычны сінтэз, як бы, неміручасці і смерці, да, это формула вядомая, вот, святкавання ў Вялікдня, да, што смерцю і смерць паправ, да, вядомая, да, то бок вось гэтая
это той самы міён, які ён сам-то не згадвае на пачатку, а я згадваю. Калі кажу, то бок это міёны вот этого бесконцасці і канца, як бы неўміручасці і смерці, яны спалучаюцца ў гэтым абсалютна, як бы, да, зразумела. Вось, у будызме гэта таксама прысутнічае, у махаянавым першую чаргу, значыць, сутра сэрца кажа, што вось у пустэчы так званай там няма ані пачатку, ані канца, ні пачатку, ні канца старасці і смерці, там, в сэнсе, ні пачатку старасці і смерці, ні канца старасці і смерці. То бок як бы ідзе такое пераадоленне, адмаўлення з гэтых дуалістычных катэгорый. То бок это ў будызме адназначна прысутнічае і ў Нагарджуны, і, як я кажу, наогул у махаяне. Вось, у будызме няма вот этой боскай ахвяры, вось, але, ну, прычыны якія? Значыць, што, ну, проста ў будызме роля Бога самога па сабе не такая, да, як у тым жа хрысціянстве. Вось, таму, але тым не менш, як бы, ну, бодхісаттва, да, то бок Будда, яшчэ да таго, як стаўшы Буддам, ён несупынна ва ўсіх сваіх перараджэннях ахвяруе сабой дзеля людзей. Проста пра гэта вось усе вось гэтыя джатыкі, усе будыйскія легенды. Вот, апрача таго, сама ахвярнасць натуральна ўласцівая, як бы, і будыстам, і манахам, і сучасным, як бы, наогул, так, як бы, ідэал бодхісаттвы яны ўсё-такі ўспрымаюць сур'ёзна і імкнуцца да яго. Вось, то бок, ахвяраваць сябе, сабой, там, дзеля бліжняга, так, дзеля яго пазбаўлення ад пакуты. Это просто означает, что это, в принципе, есть как бы прикмета этого прогрессу на шляху перараджэнняў, так, з нірваны. Але пры гэтым, як бы, важна што? Важна даць яму інструмент, як бы, гэтаму бліжняму, для того, каб ён мог вызваліцца сам, да. Лічыцца, што вот якраз гэтым інструментам і ёсць Буддава дхарма, то бок Буддава вучэнне, Будда-дхарма. Вось, таму, як бы, адзін з учынкаў бодхісаттвы это якраз знаёміць людзей з гэтым, але не толькі, так. Мы ведаем безліч прыкладаў самых ахвярных менавіта паводзінаў будыстаў, у тым ліку у 20 стагоддзі, перадусім ангажаваных будыстаў. Вось, то бок это абсалютна заканамерна. Вось. Что таксама закономерно, это что Мінскі, вот, аддаляючыся ад этого будызму фактычна і аддаляючыся, напэўна, крышачку ад сваёй першай кнігі, вось, усё больш і больш робячыся мысляром як бы рэлігійным, вось, хрысціянскім, ён, в прынцыпе, як бы, ідэйна, як бы, больш набліжаецца да гэтага класічнага фактычна монатэізму, і там, як бы, гэтая значнасць асобы, я, тое, што, скажем так, і ў першай кнізе прамаўляла, так, вось там вось гэтым вот такім праметэйскім геройскім стылем, што, маўляў, гераічным, вот, што я прыйшоў да такой высновы, значыць, усвядоміў гэты механізм, вот, будзем караскацца як прывіды штосьці там па лесвіцы ўгару, так сказаць, самасцвярджацца, вось, гэтым самасцвярджэннем пераадолеем там штосьці там, гэта я, там нешта такое там было, я уже не памятаю дакладна. Вось, то тут ён піша, что в идее об абсолютном единстве Бога мое личное я, умершее как реальность, воскресает, как отображение святыни, как образ и подобие Божие. Вось. Ну, мне это асабіста нагадвае такое, як бы, гегелевскае усведомление абсолютного духу, да, у сабе. Вось. Зусім недавно я про гэта таксама пісаў і згадваў, што так, вось гэта самоусведомленне это духа, яно нагадвае буддысцкі панятак дхармакаі, то бок, як бы, усведомленне мыслі у дхарме самой сябе, да? Вось, але там няма вось гэтага аспекту асабістасці, вось гэта, это ніякае не маё лічнае я, вось, то бок яно не можа ўваскрэснуць паводле будызму, не можа ўваскрэснуць у гэтай дхармакаі. Вось, то бок это, калі яно праўдзівае я, так званае, як некаторыя кажуць, то яно не можа быць лічным, да?
Вось такі падыход. Ну што ж, фактычна можна сказаць, што гэтым мы амаль разабраліся з мінскім будызмам, ну прынамсі з гэтай ягонай другой кнігай. Што цікава, у гэтай кнізе ён ужывае беларускае слова. Я яго не знайшоў у расійскіх слоўніках. Это слово анучы, вось, анучамі. Ён апісвае сустрэчу там, ну метафарычна там нейкае параўнанне ўжывае, сустрэчу пастуха с рыцарам, да? Мы похожи на бедного пастуха, не отлучавшегося никогда из родной деревни, и вдруг увидавшего в лесу рыцаря в блестящем вооружении. В существовании рыцаря он не сомневался бы, но рассказывать о богатой одежде незнакомца он мог бы только на своем бедном языке, восторгаясь блестящими анучами и сверкающим колпаком. Вот. Однако для самого пастуха и для его слушателей в шалаше этот несовершенный рассказ будет истинной. Такой же истиной пребывает для нас религиозная легенда. Вот. Ну, как бы зразумела, што ён хоча сказаць, да? Это вось легенду ён апісвае якраз легенду стварэння свету, вось это вось кабалістычную, як я называю, легенду пра стварэнне свету. Ён кажа, што это просто такая наша бедная мова, не здольная выказаць, так сказаць, усяго як бы багацця, там, дзе ён разважае ад імя Бога, так ён як бы натуральна кажа, што это просто ну, спосаб, які мы это для сябе перадаём, так? Ось, это вот это наши анучи, так сказать. Там, где у рыцара там доспехи, там мы их называем анучами, потому что вось наш дарагі мінскі. Значыць, як успрынялі ягоную кнігу, вось, в прынцыпе, асабліва ніяк, вось, ну, Якубович яе пасмяяўся, значыць, а што напісала Зінаіда Гіпіус, вось, сяброўка, каханка мінскага, так, значыць, жонка Мерачкоўскага. Вось, скажу прежде всего, что эта книга удивительна. Множество о ней приходится слышать мнений, и все они, все до одного, кажутся верными. Очень интересная вещь, глубоко продуманная, да. Ужасно тяжело читается, трудно понять, куча ненужных иностранных слов. И рассудочно, а лирика безвкусна. Тоже да. Позвольте, это Будда христианства. Может быть. Нет, не может. Значит, это пантеизм, только наоборот, с хвоста, конечно. Или это все и так, пардон, если это все и так, то во всяком случае оно никому не нужно и даже не забавно. Камень в укромном углу, где он даже никому не мешает. Увы, да. Каждое из этих мнений одностороннее, и все по-своему верны, пишет Гиппиус. Так? Вось. Таким чином, будахрысціянства это якраз тое слово, якое прыцягнула маю ўвагу да мінскага з ягоным меанізмам, і прачытаўшы яго, я мушу сказаць, што як бы ну расчараванне мяне ў гэтым чакае, таму што як бы малавата там будызму, а калі ён і ёсць, то ён як бы збольшага неслушна зразуметы, і што самае дзіўнае і самае цікавае, там дзе ён пра яго нібыта не ведае, то ён там больш набліжаецца да буддыйскіх высноў, чым тады, калі ён як бы гэты буддызм бярэцца вывучаць сам, так? То бок першая кніжка, гэта «Пры свеце совесці», яна больш буддыйская, парадаксальна, за другую кніжку «Рэлігія будущего», у якой згадкі пра Будду і буддызм, інтэрпрэтацыі нейкія ёсць. Ось. Але па духу яна ўжо ну, не настолькі як бы блізкая да буддызму. Ось. Яна ўжо як бы суцэльна сапраўды пацвярджаецца, самасцверджваецца ён у гэтых сваіх меркаваннях вось, рэлігійных, якія, так сказаць, мы апісалі ўжо ў першай частцы, так, вытокі ягоных ідэй. Вось, значыць, ну, тым не менш, это важна, ну, з майго гледзяшча, пры, скажем так, адсутнасці нейкіх вялікіх фактаў узаемадачынення паміж нашымі мыслярамі і будызмам, то, в прынцыпе, пастаць мінскага і сам факт таго, што ён рэфлектуе свядома, усвядомлена і свядома і несвядома рэфлектуе будызм, гэта важны факт, і на яго немагчыма не звярнуць увагу. Вось. Што было далей?
пасля таго, як яго арыштавалі за супрацу з бальшавікамі, за то, што ён выдаваў гэтую газету «Новая жизнь», вось, яго адпусцілі пад заклад, ён там не сядзеў, вось нейкая там актрыса яго выкупіла, значыць, ён з'ехаў у эміграцыю, з 1906 года жыў у Парыжы, вось, потым ненадоўга вярнуўся ў 1913, вось, але з пачаткам Першай светнай вайны канчаткова з'ехаў, вось, у 1914 годзе жыў са сваімі жонкамі абедзвюма, так, спачатку з Вількінай, вот этой паэтэсай, пра якую мы казалі. Вось, яна памерла, потым з яе цёткай, ну, нейкі час яны там жылі нібыта адначасова, як яна казала, Тройственны саюз. Потым з яе цёткай, не нашмат старэйшай на 6 гадоў, венгеравай, яны жылі ў Берліне, ў Лондане. У Лондане ён нават працаваў у савецкім нейкім там прадстаўніцтве, то бок як бы дапамагаў. Ну, то бок як бы відавочна, это да пытання, якімі мовамі ён валодаў, то бок як бы валодаў, так, не ведаю наконт нямецкай, хаця ён цытуе па-нямецку у першай кнізе прынамсі, вот, ангельская відавочна, значыць, французская таксама, потым пераехаў у Парыж, памёр у Парыжы ў 1937 годзе. Вось. Сёння ён лічыцца такім як бы аўтарам другога пляна, ці прынамсі як паэт, да? паэт другога пляна. Ну, это таксама справядліва, это яшчэ пры ягоным жыцці пісаў пра это блог. Вось, я таксама не фанат паэзіі мінска, в прынцыпе, і наогул як бы мала што са срэбнага веку сёння ўжо мяне так нейкім чынам узбуджае ці, я не ведаю, захапляе. Вось, вось што да ягоных філасофскіх трактатаў, дык это яны наогул як бы такое адчуванне, што забытыя, па-мойму, як бы, ну, несправядліва. Вот, таму што все-таки шмат цікавых іх ёсць, як бы і мысляр ён па-свойму арыгінальны на свой час, так? Вось. І яны, мне такое адчуванне, што нават не перавідаваліся па-расейску, то бок я это ўсё чытаў яшчэ вось у дарэформеным правапісе, так званым, так, то бок дарэвалюцыйным. І, магчыма, нехта з даследчыкаў сучасных возьме на сябе гэтую працу, это свой абавязак, значыць, перавыдаць мінскага, у тым ліку вось гэтыя кніжкі. Ну, бачыце, ніколі невядома, так сказаць, як не дано предугадаць, да, там, як там адгукнецца, так, вось эпоха, сучаснасць на таго ці іншага мысляра, так. Фактычна, як бы, чаму вот той же Шэстав, напрыклад, да, ягоны сучаснік лічыцца такім значным? Чаму значным лічыцца Бергсон? Ось. Хаця по-рознаму там да яго сёння ставіцца. Ну, просто кожная эпоха па-свойму як бы адкрывае, пераадкрывае нейкія імёны, так? Чаму там мноства нейкіх там мадэрністаў, аўтараў таксама было забыта ў свой час? Чаму мы, гаворачы пра нашых там паэтаў там 20-30-х, пра нерастраляную літаратуру, увесь час як бы фактычна паўтараем адны і тыя ж імёны. Вот, хаця іх там было нашмат болей і як бы вельмі цікавыя былі аўтары і тэкст. Вось, то бок, это вообще некая конъюнктура, так? Конъюнктура часу, патрэбы канкрэтнага часу. Вось. Ну, от, магчыма, калі прыйдзе зноў перыяд, як бы кола павернецца, значыць, і прыйдзе перыяд нейкай зацікаўленасці, там яшчэ там містыцызмам, вот, можа быць, там мінскага хтосьці пераадкрые. Цалкам магчыма. Вот. Мы яго пераадкрываем з дзвюх прычын, таму што ён наш свайчыннік, вось, і таму што ён займаўся буддызмам. Ось. Паколькі у нас тэма Беларусі буддызм, то вось мінскі кваліфікаваўся. Ось. І я яшчэ раз дзякую Івану Новіку за тое, што ён звярнуў маю увагу на гэтага аўтара. Вось. Тым не менш, яшчэ адна пастаць у нас, ці постаць гістарычная засталася, пра якую мы не можам не пагаварыць у гэтай сувязі. Але як бы по-буддыску, парадаксальна кажучы, не можам і пагаварыць як след. Таму што спадчына ягоная фактычна, ну, прынамсі мне, яна як бы ў арыгінале недаступная. В адрозненне ад мінскага і Аднатовіча. Гэта зноў жа гебрайскі мысляр, рабін, выпускнік славутай Воложенскай ешывы Шмуэль Александраў з Бабруйску. Ён
вельмі вядомы у юдаійскіх як бы колах, як фактычна адзін з хутчэй не заснавальнікаў, а менавіта з ідэолягаў сіянізму. Што цікава, пры гэтым ён пражыў усё жыццё сапраўды як бы ў Беларусі. Вось, менавіта ў Бабруйску. Вось, нарадзіўся ў 1865 годзе, вось, а ў 1941 годзе стаў ахвярай Халякосту, вось, падчас нацысцкай акупацыі. Пры гэтым ён быў вельмі вядомым і ўплывовым у той час філёзафам, вось, і прычым такім сучасным вельмі як бы з ідэямі такімі рэфармісцкімі, прагрэсіўнымі. Вось, нават некаторыя лічаць яго анархістам паводле ягоных перакананняў. Вось. І агулам можна сказаць, што па значнасці сваёй это, напэўна, ну, больш такая буйная, так сказаць, постаць гістарычная. Але, як я ўжо кажу, яна шырока вядомая ў вузкіх колах, ось, што называецца. Вось, я да гэтых колаў яшчэ да зусім нядаўняга часу не належаў, вось, і ў прынцыпе і не належу, на жаль, таму што зноў жа мне давялося б вучыць іўрыт, ці не, прынамсі ідыш, але ў ягоным выпадку хутчэй за ўсё іўрыт, таму што ліставаліся на іўрыце. Вось. Не ведаю, ці я ў гэтай рэінкарнацыі паспею гэта зрабіць. Вось. То бок так, значыць, нарадзіўся, пражыў Бабруйску, значыць, скончыў знакаміты валожынскі ешыбот. Ну, это такі ешыбот, які быў цэнтрам літвакоў, так, і хабат любавіцкі хасідызм. Вось. Это плыня, да якой быў найбліжэйшы Александраў. Ён фактычна як бы сам па сабе ешыбот быў заснаваны Хаімам Воложанам недзе ў 1903 годзе, і недзе вот ён дзейнічаў там з пэўнымі перапынкамі ажно да 1939 года. Вось. Калі прыйшлі саветы, яны яго натуральна як бы зачынілі, і ён ужо потым як бы не аднавіўся. Сёння там ёсць мемарыяльная дошка. Здаецца, не так даўно былі выпушчаныя манеты нават у Беларусі з узнавання ешыбота. Вось, ізраільскія ўлады там, здаецца, і нейкія грошы нават інвеставалі у рэканструкцыю і гэтак далей. Вось, гэтую дошку мемарыяльную, шыльду. Адным словам, гэта важны момант у развіцці гебрайскай думкі і ў гісторыі гебраяў у Беларусі і ў свеце. Таму што валожынскі ешыбот быў як бы узорам для многіх іншых створаных потым у свеце менавіта хасідамі, літвакамі, да, вось гэтымі школамі. Значыць, Александраў, апрача таго, што вывучаў традыцыйную гебрайскую тэалогію, ён знаходзіўся ў той час, значыць, пад уплывам Уладзіміра Салаўёва, таго самага, які пісаў рэцэнзію на Мінскага, вось, ну, напэўна, самага вядомага расійскага філёзафа таго часу. Вось, і што да ягоных уласных поглядаў, вось, то ну, ён таксама напісаў шэраг значных працаў тэалагічных, але сярод іншага ён пакінуў ліставанне, да? І ліставаўся ён з рабінам Аўрамам Іцхакам Кукам, вось, які быў на той час вярхоўным рабінам Палестыны. Вось. І вось іхнае ліставанне адбывалася недзе ў 1906-1907 годах. Вось, яно закранала і тэмы буддызму. На той момант было нашаму Шмуэлю Александраву 40 гадоў. Ось, загінуў ён у 41-м, калі ему было 75. Ось. І, значыць, што тады, власна кажучы, адбывалася? Ось. Это было ж фактычна заканчэнне вось таго руху, пра якім пачатак якога мы казалі учора. То бок нейкае спачатку асветніцтва, як бы у асяроддзі рабінаў, так, пачалося, то бок, як бы, так, яшчэ раз паўтаруся, што ўжо учора мы пачалі разважаць пра
спробы рэфармаваць, так, іўдаізм, зрабіць яго больш сучасным. То бок пачалося это засветніцтва гебрайскага, вось, які спрабаваў, так сказаць, з заходняй філасофіяй больш звязаць класычны іудаізм. Вось, потым узнікаюць недзе ўжо ў сярэдзіне 19 стагоддзя нейкія рэфлексіі іншых рэлігій, прычым не толькі там хрысціянства, але ў тым ліку і таго ж буддызму, так. І гэтыя першапачатковыя рэфлексіі, яны як бы, ну, адмоўна ставяцца да буддызму, фактычна, як да, ну, не то, что калі раней это было просто идолопоклонство, просто ересь, то цяпер да этого ставіцца як да памылковага чагосьці, так. Вось. І, ну, той же рабін Авраам Ісхак Кук, ён як бы наогул просто быў такім патрыётам сваёй рэлігіі. Ён просто не прызнаваў, ён лічыў, што ўсе астатнія там філасофіі, рэлігіі, светапогляды, яны просто, ну, ніжэйшыя за гебрайскія, як бы, вось. І, так сказаць, усё ў нас ёсць, мы там, як ён піша, там, нам не патрэбна было Канта для таго, каб проста ўсвядоміць там некаторыя рэчы, вось. Усё проста трэба добра чытаць Талмуд, там, Тору, вось, астатнія гебрайскія кнігі для таго, каб зразумець ісціну, так. Вось. Але былі і іншыя людзі, якія наадварот спрабавалі адкрыцца як бы свету і як бы, ну, сур'ёзна паставіцца да іншых традыцый духоўных у тым ліку, так. І вось адным з такіх людзей якраз быў наш суайчыннік рабі Александраў. Вось. Дык вот, лістуючыся, значыць, з гэтым рабінам Кукам, дасылаючы яму Палестыну з Бабруйску свой ліст, яны якраз, ці ён згадвае будызм. Пачынаецца з чаго? Што у адным з лістоў, значыць, рабі Кук пахваліў кабалістаў за тое, што яны называлі найвышэйшую рэальнасць нішто. Хаін, здаецца, это на іўрыце, неяк так вымаўляецца, прашу прабачэння. Вось. Так, Александраў у адказе сваім піша, што, ну, чаму не, але ў прынцыпе ён это ўспрымае проста як гульню слоў, вось, за якой як бы сваё нічога не стаіць. І кажа, што сам у маладосці спрабаваў, ну, напэўна, яшчэ падчас навучання ў ешыбоце, можа быць, неўзабаве пасля, ён, значыць, спрабаваў сам напісаць трактат з назвай пра неіснаванне нішто. Ну, парадаксальная такая назва, якая, ну, як бы ўжо сама па сабе сведчыць, што нішто это не зусім тое нішто абсалютнае, пра якое, так сказаць, звычайна гавораць, так. Нешта іншае. Вось. Але піша, значыць, рабі Александраў піша, што калі я троху пасталеў, то ўсвядоміў, што такія разборы, аналізы служаць усяго толькі гімнастыцы розуму. І што буддыйская рэлігія ўжо увабрала ў сябе ўсё, што можна памысліць і ўявіць сабе ў сувязі з нішто. Таму што, як вядома, нірвана – гэта існаванне нішто і пустэчы ў нашмат шырэйшым і большым сэнсе. Гэта я зноў жа цытую вось паводле кнігі майго сябра Аліша Вайса «Буддызм у гебрайскіх рэлігійных тэкстах 18-21 стагоддзя». І, значыць, тут яўны камплімент на адрас буддызму. Што так, што няма сэнсу ўжо нават гэтым як бы займацца гэтым паняткам, таму што ў буддызме это нібыта ўсё ўжо як бы ёсць. Вось, і што ў буддызме нішто і пустэча мае як бы нашмат большы, шырэйшы сэнс. Значыць, як піша Аліш Вайс, Александраў абараняе легітымнасць буддыйскай канцэпцыі нірваны, якая не ёсць знішчэннем абсалютнай анігіляцыяй, але паўнатой патэнцыялу. Так? Цытуючы самога Александрава, існаванне гэтай паўнаты чалавецкасці ў чалавеку знаходзіцца ў патэнцыяле. А паколькі існаванне у патэнцыяле, вось гэта, яно знаходзіцца нібы на паўдарозе між існаваннем і яго адсутнасцю, то бок неіснаваннем, то пісанне называе яго нішто, хаін. То бок гэтае нішто – это
штосьці сярэдняе паміж існаваннем і неіснаваннем. Вось. Тут адразу некалькі магчымасцяў інтэрпрэтацыі. Ну, класічная такая, згледзішся там на гарджуным ад ямікі, да, то бок пераадоленне дуалізму якраз, тое, да якое імкнецца, вось, не існуе і не існуе, пра якое мы казалі. Вось, гэта і ёсць гэтая хаін, найвышэйшая рэчаіснасць. Вось, з другога боку, вось гэтая патэнцыял гэтай паўнаты чалавецкасці, які знаходзіцца ў чалавеку, да, пра які піша Арабі Александраў, гэта вельмі нагадвае буддысцкі канцэпт буддавай сутнасці альбо так званай татхагата гарбха. Вось. У кожным з нас ёсць патэнцыял стацца буддам, да, умоўна кажучы, калі так вельмі спрошчана сказаць. Да? Ось. Але ён як бы не развіты, ён магчымы, каб ён раскрыўся толькі ў выпадку, што мы ўсвядомім пустэчу, так сказаць, так, і пяройдзем на вось гэтую іншую стадыю, так, успрымання, так сказаць, свету. Вось, то бок, так, нешта ў гэтым ёсць. Сапраўды, відавочна, што Арабі Александраў пра буддызм нешта ведаў. Ну, Аліш у сваёй кнізе спрабуе спраўдзіць, што канкрэтна ён ведаў пра буддызм і адкуль у яго, так сказаць, адкуль у вас такія звесткі, што называецца. Ён называе імя французскага філёзафа, з якога ён, Арабі Александраў, збольшага чэрпаў свае веды пра буддызм. Это Альфред Фуе у 1875 годзе выдаў кнігу «Гісторыя філазофіі». Вось. І збольшага, хутчэй за ўсё, Александраў адтуль і браў інфармацыю пра буддызм. Значыць, што піша далей Александраў таксама пра буддызм. Трэцяя ўзнёслая праўда гучыць, што ілюзія існавання і боль могуць быць спыненыя. Як? Знішчэннем ілюзорнага існавання, нірванай. Ці ёсць тады нірвана знішчэннем усякага існавання? Ці толькі знішчэннем зменлівага існавання ўнутры існавання нязменнага? Другая інтэрпрэтацыя больш адпавядае рэшце вучэння буддыйскага. Знішчэнне пустаты не ёсць сама па сабе пустата, але паўната. Ілюзія знікае, сапраўднасць застаецца. Вось. Абсалютна згодны, толькі ў тым сэнсе, што ілюзія існавання, менавіта яе трэба разумець як ілюзія існавання я, так? Значыць, у Бергсона якраз у этой самай першай кнізе ягонай «Час і свабода», вось, там ідзе якраз апісанне такое, ну, амаль што апісанне саторы, там, дзе, значыць, ён апісвае гэтыя два я, так? Сапраўднае як бы і несапраўднае. Вось, што для таго, каб сапраўднае я нарадзілася, несапраўднае я павінна знікнуць. Вось, і тут фактычна апісваецца тое самае, што вот знішчэнне ці знікненне этого несапраўднага я, ілюзорнага, яно адкрывае шлях да паўнаты існавання. Вось гэта як бы і ёсць прабуджэнне, вось гэта і ёсць, так сказаць, вызваленне чалавека, так, пра вызваленне паўнаты чалавецкасці, да, пра якое мы казалі, так, ілюзія знікае, сапраўднасць узнікае, так, можна сказаць. Вось як бы, як бачым, абсалютна слушна разумее Рабі Александраў сутнасць, можна сказаць, буддыйскага вучэння. Аліш Вайс піша з гэтай нагоды. Як бы мы з буддыйскага гледзяшча гэтае вызначэнне нірваны не ацэньвалі, у кантэксце тагачаснага ўсходнееўрапейскага артадаксальнага юдаізму гэтыя словы з'яўляюцца унікальным крокам насустрач на шляху пошуку супольнай мовы у пытанні найвышэйшых рэлігійных каштоўнасцяў. То бок, як бы так, у адрозненне ад Рабі Кука, які хацеў юдаізм, так сказаць, ізаляваць ад усіх астатніх і проста вось самадастатковым яго лічыў і абвяшчаў, то вось Александраў якраз наадварот, а можа быць, таму, што ён якраз жыў у Беларусі, так, у краіне, дзе шмат розных культурных, там, канфесійных уплываў.
вось, з якімі ён сутыкаўся, так, быў пад уплывам таго ж Салаўёва, вось, так, цікавіўся іншымі філасофіямі і гэтак далей, то бок цалкам магчыма, што гэта менавіта таму ён быў такі адкрыты да разумення іншых традыцый, ось, і слушна іх як бы інтэрпрэтаваў. Вось. Адначасова як бы ён не толькі як бы імкнуўся зразумець як бы ну іншыя духоўныя традыцыі, але і нават тых жа самых атэістаў, так, як там піша Аліш цікава, што ён называў атэістаў, Александраў называў атэістаў тыя, што забыліся. Вось. І нават як бы змагаўся з ідэалізмам, сцвярджаў, што абсалютнае боства вышэйшае за любы ідэалізм. Так? Вось. Значыць, спагадлівае стаўленне Александрава да будызму, матываванае пошукам супольнага рэлігійнага пазнання, ёсць унікальным, у тым ліку і ў значных фігур сённяшняга артадаксальнага рэлігійнага сіянізму. Ну, то бок это піша Аліш Вайс, то бок як бы сапраўды як бы тым больш мы павінны быць рады і ганарыцца, што мы будысты, што сярод нашых беларускіх рабінаў знайшоўся такі чалавек, вось, звязаны менавіта з Бабруйскам, які цікавіўся як мінімум будызмам і яго разумеў. Значыць, мы можам яго лічыць Александрава нават папярэднікам сучасных джубу, так званых. Ось, не ведаеце, вы чулі, это Jewish Buddhists. Это значыць такі ну, група ці рух, напэўна, не, але проста група як бы гебрайскіх будыстаў, так, якія не адмаўляюцца да канца, як бы няма патрэбы адмаўляцца ад сваіх рэлігійных традыцый, то бок лічаць сябе яўрэямі і юдаістамі, юдэямі, так, вось, але пры гэтым практыкуюць будызм, медытацыю, вось, і самі сябе вызначаюць вось такую як двойную тоеснасць сабе абралі, як джубу, так, і вось, значыць, магчыма, рабі Александров это быў іх не такі духоўны папярэднік, можна сказаць. Вось, гэты рух, натуральна, вельмі распаўсюджаны у Амерыцы сярод амерыканскіх габрэяў, вось, вельмі шмат сярод будыстаў габрэяў трэба азначыць, вот, гэтаксама і ў Ізраілі, вось, ну і ва ўсіх іншых адпаведна краінах. Так, значыць, гэта тое, што я вам сёння хацеў сказаць. Зноў жа атрымалася крыху даўжэй, чым я думаў, але я спадзяюся, што это не на шкоду, што вы, так сказаць, вытрымалі і што вам было цікава. Вось, на гэтым я, сябры, заканчваю гэты цыкл стрымаў, прысвечаны Беларусі і будызму. Вельмі рады, што мне ўдалося ўсё-такі яго закончыць. Фактычна, як бы, ён быў запланаваны яшчэ на пачатку году, але там былі іншыя праекты і шмат самых розных абавязкаў, працоўных і іншых. Такім чынам, ажно самому мне не верыцца, што вот літаральна за некалькі месяцаў, то бок фактычна за восень, удалося ўсё запланаванае нейкім чынам пакрыць, і нават болей атрымалася, чым было запланавана. Было запланавана 5 стрымаў, а атрымалася 8 ажно. Вось. Вядома, прашу прабачэння за розныя тэхнічныя накладкі. Я, ў прынцыпе, чалавек у гэтым недасведчаны. Вось. Зноў жа, красамоўства маё такое умоўнае, залежыць вельмі ад абставін, ад настрою, ад тэмы, ад шмат чаго. Але як бы я стараюся вучыцца, пазбаўляцца некаторых там слоў, паразітаў і іншых рэчаў. Тое самае з тэхнікай, это проста вот перамога, цуд, неверагодна, што ўрэшце пасля 7 стрымаў зробленых, ці там яшчэ болей на працягу года было іншых, ось, знайшлі прычыну праблем з гукам. Ось, яна палягала ў самім па сабе мабільным тэлефоне. Не ў мікрафоне, там, не ў яшчэ чымсьці, а менавіта ў самім тэлефоне, які з мікрафона, без мікрафона проста часам дае вось гэты трэск. Вось, як такое магло быць, невядома. Это быў новы мабільнік, як бы нібыта Samsung, нібыта як бы год таму куплены, ось, але тым не менш, вось, гэта нас напаткала. Ну, але гэта таксама перамога, можна сказаць. Ось, цяпер мы з іншага мабільніка, Xiaomi кітайскага вядзем, вось, стрым.
Пабачым, як будзе далей, што яшчэ. Я фактычна пакуль нічога не планую, можа быць, самы час там пераключыцца на якую-небудзь іншую дзейнасць, там не ведаю, на гітары вам пайграць, перакладаў песень нейкіх зрабіць, што-небудзь такое. Вось, але канал натуральна будзе працягваць існаваць. Вось, што да нейкіх такіх падобных тэматычных стрымаў я яшчэ падумаю, што яшчэ можа быць звязана з будызмам. Але думаю, што ну, у пэўным сэнсе гэта ўжо сваю як бы ролю адыграла і выканала. Так, таму што як бы менавіта зацікавіць беларусаў будызмам, я лічу, можна толькі зацікавіўшы іх зноў жа самой Беларусю. Вось, таму што гэта такі сучасны тренд. Вось, не так шмат нас беларускіх будыстаў, вось, але на шчасце яны ёсць, яны, я спадзяюся, глядзяць гэты стрым, некаторыя з іх мяне і падтрымліваюць. Вось, трэба іх назваць, напэўна, это мои дарагія сябры Ігор Бабкоў, Фелікс Аксёнцаў. Вось, я іх вітаю, дзякую ім. Таксама дзякую Івану Жыгалу, Івану Новіку, дзякую Алішу Вайсу за ягоную кніжку. Вось, дзякую усім, хто дапамагаў мне разабрацца з гэтымі тэхнічнымі цяжкасцямі. Вось, дзякую усім гледачам, вось, якія дасылалі нейкі фідбэк, не дасылалі, проста глядзелі. Это вельмі важна, што прагляды ёсць, і што нехта это глядзець, цікавіцца. Вось, такая дробязь, калі я дапісваў вось гэты апошні стрым, гэты тэкст, то, ну, это насамрэч як бы даволі шмат падрыхтоўкі трэба. Вось, часу вельмі мала апошнім часам. Дык вось, калі я дапісваў там пазаўчора ў кавярні, значит, самае, то калі разлічваўся, аказалася па рахунку 108 крон якраз, а 108 это такое вось такая свяшчэнная лічба буддыйская, так, лічыцца. І я так усміхнуўся, таму што, ну, паставіў кропку і вось атрымаў рахунак, што называецца. Вось, так, вельмі прыемна, што гэта ўсё ўдалося зрабіць. Ось, яшчэ раз усім дзякую. Далейшае, кажу, мы ў сваіх стрымах фактычна падышлі да пачатку 20-го стагоддзя, ось, ці там до конца 19-го, то бок да моманту фактычна ўзнікнення ўжо як бы сучаснай, новай беларускай, што называецца, культуры, літаратуры і так далей. І ўжо, вядома, даследаваць вось гэтыя дачыненні, як бы новага часу, сучаснасці 20-го стагоддзя і далей, беларускай культуры з будызмам, Беларусі з будызмам, ну, это ўжо такая яшчэ больш як бы вялікая тэма, яна вымагае і высілкаў, і часу, дасведчанасці, проста сродкаў. Я думаю, што гэтым павінны займацца прафесіяналы, вось, навукоўцы. І таму я асабліва як бы гэтым займацца не буду. Вось, я нейкія такія напрацоўкі, там нешта ведаю, вось, так, урыўкамі, так, нейкія там згадкі, там Драздовіч намаляваў малюнак Нірвана, так, там, не ведаю, Віктор Вальтер згадвае Будду у «Роджаных пад Сатурнам» некалькі разоў, і так далей. Вось, ідуць нейкія яшчэ іншыя, значыць, моманты. Напрыклад, Міхась Кавыль напісаў верш «Я ніколі не буду Буддам», вось, таму што па зямлі маёй ходзяць прыблуды, штось такое, вот. Не хачу нірвану. Вось, ну, гэта, ў прынцыпе, сэнс гэтага верша, я, на жаль, не памятаю дакладна, каб вам працытаваць. Ён як бы адлюстроўвае дачыненні між Беларусю, беларусам, беларускім рухам і будызмам у 20-м стагоддзі і яшчэ ў 21-м. Вось, то бок нам не да таго, умоўна кажучы, так. Вось, у нас нібыта іншыя праблемы і, так сказаць, іншыя зацікаўленні. Фактычна большасць як бы нашых інтэлектуалаў і вось гэтых всех разваг, яно адбываецца якраз у рамках, так сказаць, хрысціянскай культуры. Вось, то бок ні ў кога не выклікае як бы сумневаў, што беларусы это хрысціяне, там, якімі б яны не былі. Там мода на паганства ўжо сышла, я так разумею. Ось, і, значыць, філёзафы, мысляры, яны проста разглядаюць беларусаў выключна менавіта так. Да?
Вось, ну, нацыянальная ідэя, там сфармуляваная Владзімірам Самойлам, ці Сулімам. Ён вернік хрысціянскі, так, праваслаўны і так далей. То бок, ну, цяжкавата ў такой сітуацыі, хаця ёсць выключэнні, там той жа Канчэўскі Абдзіраловіч, ён цікавіўся ўсходам, усходнім мыслям і так далей. Але ў прынцыпе ў такой сітуацыі шмат пацверджання ўзаемадзеяння між беларусамі і будызмам, напэўна, не знойдзеш. Вот. А што было дагэтуль, то збольшага мы разглядзелі, так, з вамі. Вось. Ну, ўжо ў другой палове 20 стагоддзя, ўжо бліжэй да сучаснасці, можна казаць там пра блізкасць паэзіі Алеся Разанова, так, да некаторых буддысцкіх ідэй. Вось. Альбо можна разглядаць філасофію Валенціна Акудовіча, ягонае мысленне, як такое пераадкрыццё будызму своеасаблівае на заходнім матэрыяле, што называецца, на глебе заходняга традыцыйнага заходняга мыслення. Вось, таксама магчыма. Вот. Але, як я кажу, гэтым ужо, напэўна, будзе займацца нехта іншы. Вось, для мяне тэма Беларусі будызм на гэтым заканчваецца. Вось, таму я, падводзячы вынік тых стрымаў, вам яшчэ раз дзякую. Дзякую вам за цярплівасць, увагу. Вось, мы не развітваемся, мы з вами абавязкова ўбачымся падчас іншых, я думаю, стрымаў на гэтым канале. Вось. Можа быць, яны не будуць такія у нейкія цыклі ўжо упарадкаваныя, можа быць, яны будуць нейкія паасобку, як, напрыклад, вось, быў стрым пра будызм і дэтэктыў сам па сабе такі. Вось. Але ў любым разе упэўнены, што мы яшчэ ўбачымся, вось, і што будзем мы займацца надалей як будызмам, так Беларусю. Вось. І веру, што у вас усіх асабіста ўсё будзе добра, і што па-ранейшаму ёсць магчымасць далучацца да медытацый беларускіх, буддысцкіх, вось, якія адбываюцца у зуме кожную нядзелю. Вось, па менскім часе гэта о 8 вечара. Вот, у зімовы перыяд. Вось, таму сёння акурат нядзеля, таму раптам вы захочаце памедытаваць, вось, засумуеце па мне, вот, мы можам убачыцца падчас гэтых медытацый у зуме. Вось, спасылку можна знайсці альбо у маім тэлеграм-канале, альбо у тэлеграм-канале Будадгарма па-беларуску, альбо на маім фейсбуку. Вось, сябры, ну гэта бадай усё, што я хацеў вам сказаць. Прабачце за некаторую сумбурнасць, это, можа быць, было ўсё выклікана вось гэтымі учорашнімі тэхнічнымі такімі непаладкамі, пытаннямі, ось, якія ўзніклі у сувязі з учорашнім стрымам. Ось. Але я думаю, што мы ўсё гэта паспяхова з вами пераадолелі, ось, і што сённяшні стрым таксама вам спадабаўся. Ось. Ну і на гэтай аптымістычнай ноце я яшчэ раз вып'ю за ваше здароўе класічнай японскай сэнчы зялёнай. Ось. Ну і пажадаю вам як найхутчэйшага прасвятлення у гэтым жыцці. Таму дзякую вам яшчэ раз. Заканчиваем стрим за ваше и наше здоровье.